Раздзел 9. Пасля пахавання пана Юрыя Алесь хадзіў як у тумане. Дні і ночы, вечары і раніцы нібы слізгаліся па прытомнасці, не пакідаючы на ёй аніякіх слядоў. Ён не ведаў чаму, але не плакаў. Проста часам успамінаў, як бацька сядзеў ля каменя з сярпом і каласамі, як казаў разам з Алесем клятву, як у той сіні дзень, калі запалявалі ваўка, срабрыста трубіў бацька ў рог. Досыць неба і досыць травы, сёння цябе, заўтра мяне. І тады раптам сціскала сэрца, і Алесь хутчэй сядаў, каб не ўпасці на поўны рост. Так гэта моцна было. Пан Юры не любіў камянёў, цемры, сцен, і таму яго пахавалі проста над Дняпром, у дубовым гаі. Маці так і не выходзіла са сваіх пакояў, у якіх замкнулася за некалькі дзён перад паляваннем. Вацлаў зноў паехаў у Вільню, а астатніх яна не хацела бачыць. Ні з кім не размаўляла. Алеся ўвесь час ганяла па гаспадарскіх справах. Відаць, не хацела, каб думаў і ўспамінаў. Калі яго не было дома, часам прыходзіла на глеістую магілу, моўчкі сядзела там некалькі хвілін і зноў зачынялася ў пакоях. 2-3 словы часам казала толькі Алесю ды пакаёўцы. І на твары яе, у тыя рэдкія імгненні, калі сын бачыў, была ўсё тая самая нязвыклая, жарсткаватая непаразумеласць. Вечарам слухала даклад сына аб справах, але на другім жа сказе губляла цікавасць. Гэта, аднак, цягнулася нядоўга, тыдні 2. Пералом да лепшага Алесь заўважыў у тым, што матуля раптам загадала змяніць фіранкі ў сваіх пакоях, купіць у Магілёве хваёвай вады, перанесці з гардэробнай некаторыя найбольш улюбёныя туалеты. Сказала Алесю, каб пачаў хутчэй ставіць на цукроўні англійскае новае абсталяванне, прывезенае яшчэ панам Юрыем. Мне трэба быць з табою. З гэтай цукроўняй і дома начаваць не будзеш. Дурнік, ты ж заўсёды са мною. Мне цяпер лягчэй. Я ўжо амаль спакойная. Буду скора зусім спакойная. Алесь узяўся за справы на цукроўні і за падрыхтоўку да вясенніх работ. Ён працаваў да знясілення. За гэтыя тыдні, пакуль маці не стала лягчэй, ён афіцыйна засведчыў у Магілёве і пачаў праводзіць у жыццё адмену паншчыны па ўсіх сваіх маёнтках. Маці загадзя згадзілася на ўсё, што ён знойдзе патрэбным зрабіць. З гэтага часу 7000 сем'яў, якія належалі асабіста яму і маці, Вацлаву, як малодшаму, належала толькі некаторая нерухомасць, частка лясоў, дом у Сцюдзёным Яры, дом у Магілёве і адпаведны капітал, роўны прыблізна палове кошту зямлі, без вышэй памянёных дамоў і іншага. Замест паншчыны павінны былі плаціць аброк. На хаданскіх і іншых гэта зрабіла ўражанне выбуху. Частка магнатаў і дробная шляхта ўхваляла адмену. Але гэта адбылося пазней. Адмяніў за Алесем паншчыну толькі Яра Шраўбіч, ды і то, відаць, каб давесці нешта новаму загоршчынскаму гаспадару. Астатнія так касіліся, што пан Адам Выбіцкі і найбольш давераныя з упраўляючых малілі Алеся імем Хрыста не спяшацца. Спрачацца з вамі будуць, сварку завядуць, баючыся бунтаў у сваіх вёсках. А тыя бунтаваць будуць, бо вашым пазайздросцяць. І правільна, яны не горшыя. Наіўны і ўсё яшчэ маладжавы твар пана Адама чырванеў.
Дык гаспадары ж аб'яднаюцца супраць вас. Ці мала ў іх спосабаў. Прычэпяцца да нейкай лухты, дуэль і ўсё, глотку перарвуць. Хай паспрабуюць, суха сказаў Алесь. І вось што я вам скажу. Прашу вас не лічыць гэтую маю меру канчатковай. Не забывайце аб гэтым ніколі. Я пайшоў на гэтую паступовасць са зразумелай чалавечай боязі, каб перадчасна не адсеклі магчымасці весці справу далей. Як? Спытаў нехта. А вось як. Цалуйце Евангелле і стаўце подпіс пад дакументам. У ім умова між мной і вамі, што вы ручаецеся сваёй маёмасцю і гонарам за маўчанне аб тым, што вы тут пачуеце. Княжа, сказаў з дакорам нехта, я ведаю. І ведаю, што нашы мужчыны ўмеюць маўчаць. Але, магчыма, нехта маладой жонцы, і тады будзе перадчасны бунт мужикоў у іншых вёсках. Прыйдуць салдаты, будуць страляць і нічога не дадуць давесці да канца. Так што прашу разглядаць Евангелле не як крыўду, а як знак вышэйшага майго даверу да вас. Бо ў вашы рукі я аддаю сваё жыццё і гонар. Людзі паставілі подпісы. За гэтай чарговай мерай мы адменім прыгон. Магчыма, праз год. І не так, як у праектах, а з зямлёй. Паступова надзелім усіх, не толькі сялян, а і беззямельную шляхту, раздаўшы большасць маёнткавай зямлі. Большага мы пакуль зрабіць не можам, але і на гэта прыйдзе час. У Выбіцкага былі ў вачах слёзы. Княжа, сказаў ён, гэтага мы вам ніколі не забудзем. Не трэба было Евангелля, княжа. Но маладой жонцы, усміхнуўся Алесь. Усе зарагаталі, зразумеўшы, што малады князь мае рацыю. Праўда, сказаў Адам. Калі нешта прасочыцца, мы ўсе адмаўляемся. І я кажу вам усім, таго, хто звякне, я заб'ю самачынна. Хто пойдзе са мной? Людзі схілілі галовы на знак згоды. Ну вось, сказаў Алесь, а цяпер будзем думаць пра чарговую меру. Як астацца моцным, набрацца сілы і стаць, каб потым не з'ела нейкая свіння. Дык вы таму і сказалі? Вядома, каб вы стараліся як для сябе. Таму што праціўнік баіцца толькі моцнага, і мы павінны застацца моцнымі, нават аддаўшы ўсё. Маўчанне навісла над галовамі. Ясна, сказаў Выбіцкі. Ясна, што вы разумелі, княжа, пад словамі «прыйдзе час». Ясна, чаму вам трэба застацца моцным. І страшна. А табе не страшна? Пан Адам здзіўлена паглядзеў на Алеся і схаваў вочы. Ніхто, акрамя іх, не разумеў размовы. Усе проста ведалі цяпер, што будзе зямля. І мужику, і вечна галоднаму шарачковаму шляхціцу, што часам жыве горш за мужика і аціраецца ля багатых двароў. Алесь помніў Адама ў Раўбічах. Пан Адам зразумеў, чаму адмовіўся ісці ў Раўбіча ў закалат сябра Алеся Ян Клейна. І пану Адаму было страшна, бо на месца закалата, якіх былі сотні, гэты хлопец з падазрона спакойнымі вачыма думаў, відаць, паставіць усебеларускую сялянскую вайну. І вокам не міргнуў бы. Усе схіліліся над паперамі. «Паншчына, біч, канец для народа», — сказаў Алесь. У сярэднім 3 мужчыны з аднаго двара працавалі на панскім полі 1 дзень, або 1 мужчына, так званая гаспадарская душа, 3 дні. Гэта калі не лічыць пагалоўнай паншчыны, згонаў, за якія трэба плаціць.
і яшчэ адзін жаночы дзень з двара, калі пан мае гародную гаспадарку. Давайте палічым даход з 1000 душ пры гэтым метадзе гаспадаркі. Яны сядзелі ў канторы. Алесь зняў са сценкі лічыльнікі, паклаў іх на стол і сеў. Высеў жыта на кожную сотню 50 асьмін. Больш нельга, цяжка. На 1000, значыць, 500 асьмін. Ляснуў костачкамі лічыльнікаў. Як купец, сказаў пан Адам, жываглот. Доўжо, азваўся Алесь. Пры ўраджаі сам 4, сам 5 і пры цане звычайнай 8 рублёў маем, у залежнасці ад ураджаю, 6-8 тысяч рублёў чыстымі. Пальцы бегалі па лічыльніках. Возьмем далей сенажаці. Звычайна ва ўсіх яны прыбытку не даюць. У нас з той колькасці іх, якую ўрабляе тая 1000, якую мы умоўна ўзялі, і лічачы з даходам ад мызаў, найлепш чыстага даходу 3000 рублёў. Сады на тую 1000 2000 гадавога, гароды 600. Млыны вадзяныя 2 даюць яшчэ 600. Прыносу бабскага ў нас няма і ніколі не было. Усіх гэтых палатнін яек. Але існаваў прынос грыбоў, бо іх не вырасціш. Ну, прыблізна рублёў 50, па кошыку якому за восень. Улічыце, такая сістэма лічыцца адной з найбольш справядлівых. Чыстага даходу з 1000 душ 14 тысяч. 14 250, паправіў нехта. Астатняе на багадзельні і іншае. На дзяржаўныя падаткі за сялян плоціць жа гаспадар. Паштовыя, рэкруцкія паборы ідзе частка прыбытку. Так што фактычна сума яшчэ змяншаецца. Бачыце, суцэльны рэміс. Але будзем лічыць, што гэта чысты прыбытак. З 7000 душ 88 тысяч у год. Хто гэта тут такі прыбытковы? Спытаў Вежа, уваходзячы ў кантору. Мы? А я і не думаў. Не буду табе больш нічога дарыць. Дарма. Кепская гаспадарка, дзед. 12,4 рубля з двара. А як жывуць тыя, у каго 10 двароў? Дурыш, унуча. Вялікая гаспадарка заўсёды для гаспадара менш дае, а для хлопа больш. Таму і лягчэй мужику ў вялікім маёнтку. Мне патрэбна больш. Ведаем мы, на што табе патрэбна больш, падумаў пан Адам, але змаўчаў. Але не за кошт мужикоў, сказаў Алесь. На што табе гэта трэба? Думаў, ні аб чым не ведаючы стары Вежа. Маеш ты 88 тысяч, а ўласна і ўсе мае грошы. 500 000 кожны год чыстымі. А колькі выдаткуеш? Ідзе гэта ўсё за мяжу, у тамтэйшыя банкі. Каб агонь тут усё спапяліў, і тое быў бы ты, выехаўшы, багаты як крэс. Амаль 2 мільёны ляжаць за мяжой, ды за апошнія 20 год з часу, калі ўсе будаўніцтвы скончылі, набегла яшчэ каля 4. Хто ты? Ротшильд, Лафіт. Нават калі тут усё адбяруць, не згіне род, калі хоць адзін выберацца за мяжу. Не згалее, не знікне, сілы не страціць. Дзеля таго ўсё і рабіў. Каб корань наш не згінуў у зямлі. Дзед сказаў: ну, давай, давай, я ціхутка ў баку. Дзеду падабалася, што ўнук так трымае сябе, што ніхто не заўважае ягонага гора. І па мне ніхто не заўважыць. Памылілася дзвярыма, матух на смерць. Ох, памылілася. Такі яшчэ малады, гожы.
Нічога, нічога, хлопча. Няхай нават і не патрэбныя табе гэтыя вылічэнні, я не буду перашкаджаць, калі гэта адцягвае тваю ўвагу ад успамінаў. Ведаю, самому так было, калі памёр бацька. Дык вось, сказаў Алесь, палову запісвайце на аброк зараз, палову у лістападзе. Тых, хто заплаціў? Спытаў Выбіцкі. Усіх. Усё адно, ёсць нядоімкі ці не. Адкуль яны іх заплоцяць, калі не заробяць на плытах ці грабарствам на чыгунцы? Дрэнна робіце, сказаў нехта. З самага пачатку гаспадарку паджылы. Пойдуць усе. У мяне любімчыкаў няма. Памер аброку? Спытаў Выбіцкі. Ён у імперыі розны, сказаў Алесь. Асобныя гандляры ды майстры плоцяць пану ад 400 до 500 срэбрам. Але сярэдняя сума ад 16 до 27 з душы. То колькі? 12 рублёў, сказаў Алесь. Усе загулі, уражаныя. Нават дзед крэкнуў. Вы думаеце, што я не разлічыў, а з неба ўзяў? Пабойся Бога, сказаў упраўляючы сцюдзёнага яра Андрэй Пахвіст. Сук сячэш пад гаспадаркай. Адкуль сродкі возьмеш? Кошт, які на ўсё. Кошт, сапраўды, вялікі, жорстка сказаў Алесь. Рэйн-вэйн п'ём па 10 рублёў бутэлечка. Французскую шампань, году каметы, бабулькі ўдавы Кліко па 10. А трапальшчыца зарабляе па 30 копеек срэбрам у дзень. З-за ранкі да цямна, халера. «Но-но», — сказаў дзед. А гэта пры лепшай цане, калі па капейцы 30 фунтаў хлеба. А калі па капейцы з чвэрцю, па 1,5, га? Маўчанне. Вось жа. І прыціх. Не рвіце з чужой глоткі, людзі. Не кроеры. Куды людзям ісці? Спытаў Выбіцкі. Дняпро пад бокам. Маёнткі кругом, работных за руки хапаюць, толькі ідзі. Цеслямі на прыстані, з пашпартамі возьмуць. Наймуцца ў купцоў будаваць барліны, лайбы, стругі, шкуткі. Там жа, ды і яшчэ мала дзе, пільшчыкамі бярвенні на дошкі перарабляць. Ёсць майстры рабіць драўляны посуд, міскі, лыжкі, цэбры. І яшчэ колы, сані, васкі. Не ведаеш рамяства, грабарнічай, дровы сячы, наймайся ў купцоў, што арандуюць азёры і тоні. Ускрыецца Дняпро, у рабочыя на судны, грузчыкамі на баркі. Мала табе? Памаўчаў. Так што пішы, Выбіцкі. Усе старыя павіннасці далоў. Няўжо нічога не пакінеш? З удаваным жахам сказаў дзед. Пакіну. Грыбы. Па кошыку з бабы. Не сам же я па іх бегаць буду. З удаванай сур'ёзнасцю сказаў унук. Пішы. Грыбы. Усе зарагаталі. І ўсім аброк пры умове, што ў эканомію плоцяць 12 рублёў срэбрам з гаспадарскай душы, ці то са двара. Заляскаў па лічыльніках. Аброчны пры невялікім заробку ў 50 копеек на дзень пры гаспадарскіх харчах заробіць у месяц, не лічачы нядзель, 12 рублёў 50 копеек. А за 5 зімовых месяцаў 62 рублі і палціннік. Адкінем святы раскошна, бо ніхто не прымушае жыватворчы крыж святкаваць, будзе 55 рублёў. 12 мне, 8 дзяржаве, 35 рублёў. А калі душа не адна, то як падаткі. А калі не адна, то не адна і пойдзе зарабляць, а 2 ці 3. І улічыце, я ўзяў нізкую аплату. Пахвіст чухаў патыліцу. Ды мужику яно добра,
А вось што, княжа, мы заспяваем. Усім паабяртні, а сабе крапіву утні. А сабе абяртня, хаця і меншая, сказаў Алесь. З 1000 двароў 200 людзей нікуды не пойдуць. Ім і з зямлі расчхнуць такі аброк выплаціць. Але гэта я не туды. Лічыце. 12 рублёў з 7000 двароў. 84 000. Дэфіцыт чысты, сказаў Пахвіст. Які ж гэта новы спосаб гаспадаркі, калі дэфіцыт 4000? І яшчэ 4000 ім кіну, сказаў Алесь, смеючыся. Забылі, што падатак дзяржаве цяпер не я плачу. Але ж, чаго ты яшчэ хочаш, умяшаўся дзед. І жонкі тым часам на гаспадарцы, сказаў Алесь. Але ж выгада, чырванеў Пахвіст. Выгада ваша. І тады Алесь уздыхнуў. Вось і яна. Той, хто хоча ісці на аброк, павінен засадзіць 3-ю частку свайго гарода цукровым бураком і загадаць жонкам працаваць над ім. Другая і апошняя павіннасць пасля грыбоў. За кожную чвэрць буракоў аб'явіў сюды Выбіцкі. На маёй цукраварні будуць плаціць рубель срэбрам. Калі нават гароды дзесяціна, то з 1/3 яе кожны двор заробіць 30 рублёў. Па рублю за беркавец. Давайте прыкінем. З усімі выняткамі 24 000 пудоў, сказаў Выбіцкі. Нават больш. І ў мяне так атрымалася, сказаў Алесь. Прыдняпроўскі беркавец не 10, а 11 пудоў. Значыць, 2181 беркавец толькі свайго бурака, трохі нават больш. Беркавец буракоў — рубель, пуд пяску цукру — 7 рублёў. З беркаўца выходзіць па 17 фунтаў цукровага белага пяску. А ну, колькі з нашых? 1000 пудоў, нешта ля таго, сказаў Выбіцкі. 7000 рублёў. Ды яшчэ прыкупны бурак столькі і больш. Калі мы вылічым з агульнай сумы цану буракоў, вапны, касцянога вугалю, дроваў, пенсіі цукравару і рабочым, я палічыў, маем чыстага прыбытку з цукроўні 11 000 рублёў. Цукроўні пашыраем. Яны будуць даваць удвая. 22. Ды аброку 84. 106. Усе маўчалі. Алесь раздаў лісты разлікаў. Праверце. Доўгае маўчанне панавала ў пакоі. Потым Выбіцкі сказаў: 106. Пры самых сціплых разліках. Нават калі недарод і недабор. А старую сістэму разлічвалі і па лепшых умовах, ды падаткі за мужикоў. Выбіцкі ведаў. Ён будзе маўчаць, што б ні было, але ён не адмовіў сабе ў асалодзе зрабіць яшчэ адзін падлік. 18 000 лішніх. Шырока бярэш, хлопча. Ды калі ўлічыць, што цалкам нядрэнная стрэльба 50 рублёў, то колькі ж бы гэта яно? Хе-хе. А калі не заплоцяць, спытаў Пахвіст. Калі лянота маці, Пацкевіч у паншчыну такіх пераводзіў. Толькі адзін Выбіцкі разумеў, чаму раззлаваўся князь. Я буду вызваляць, сказаў Алесь. Без зямлі. Ды кінь ты, сказаў Пахвісту Адам. Такі аброк, тьху. І я думаю, тьху, сказаў Алесь. І вось калі замест 2 невялікіх цукроўняў 6, і млыны, і пераабсталяваная сукнавальня, і лясная гаспадарка, і гандаль, нашто ён мне, той прыгон? Ёсць рабочая сіла, і ўся ваколіца сытая. На чорта мне тады тыя сенажаці? Хай бяруць, хай павялічваюць статкі, хай будзе ў іх гной, а значыць і хлеб.
І сытыя ўсе. 7000 двароў, удакладніў дзед. І, даль Бог, гэта не так ужо мала на гэтай зямлі. А цукар дзе прадаваць? Спытаў Выбіцкі. І сукно, і іншае. Масква, мястэчкі і паветы Магілёўшчыны. І раптам раззлаваўся. Што я вас, як чорт ведае каго да шлюбу за вушы цягну? А наш павет, кірмашы, у Буславічах, на сырапусным тыдні, Дзявятніцкі, Іллінскі, ды яшчэ майскі, бяссенны, бясхлебны, ды праскеўны, у Тропіне Пакроўскі, 1 кастрычніка, у Чэльску Панасаўскі, 18 студзеня і 8 верасня. Людзі сядзелі, здзіўляючыся гаспадарскай хватцы, памяці і дзелавітасці князя. То вось і гойсай з аднаго на другі, пан Адам. Не пытайся, працуй, ваўка ногі кормяць. Алесь працаваў, як ніхто і ніколі не працаваў з усіх людзей яго круга. Алесь вырашыў перабудаваць пры першай магчымасці цукроўні, каб былі каменныя. Ён урэшце зрабіў тое, на што ніяк не мог адважыцца пан Юры — застрахаваць усе будынкі. І няхай навакольныя святошы лямантуюць, што гэта нібы змаганне з воляю пана Бога. Ля азярышча заклалі на стапелях 8 барлін. На кіеўскім кантрактовым кірмашы заўсёды вялікім попытам карысталася паўночная бульба для бровараў. Паклалі рад з аршанскімі вапеннымі капальнямі і залажылі вышэй воршы яшчэ 6 лайбаў. Паўднёвым заводам трэба была вапна. Асіплы, пасівералы, малады загоршчынскі пан гойсаў між Сухадолам, Магілёвам і воршай. Па мокрым снезе, пад дажджом начаваў у корчмах. Прапах псінай ад мокрай ваўчынай запоны, па цэлым тыдні не бываў у лазні, спаў дарогаю у васку. Усё адразу. Усё на гэтым тыдні, сёння, зараз. Здохнем, калі не зробім. Рызыка? Без рызыкі жыццё не жыццё. Гэты сонны спакой, гэтая абуральная, як лямант у пустыні, беднасць ад безгаспадарлівасці, яны забіваюць, гнуць у дугу жыцці людскія. У вёсцы Бель, самай закінутай з яго вёсак, за Копысем, адсутнасць промыслаў і неўраджаі давялі людзей ледзь не да роспачы. Карчма давяршыла справу гарэлкай, пазыкамі, распустай. Даведаўшыся аб гэтым, Загорскі паляцеў туды, сунуў у зубы прайдзісвету карчмару мужыцкі доўг і выгнаў яго з сяла пад свіст астатніх, а карчму загадаў размятаць па бервяне і спаліць. Жонкам былі дадзены грошы, і пад гэтыя грошы да самага ворыва мужчыны пацягнуліся на аршанскія стапелі. Валіць лес і ламаць вапну. Губернатар Аляксандр Беклемішаў выклікаў быў яго да сябе і паспрабаваў крычаць, што яго дзеянні пахнуць разбоем, пагнаў людзей, спаліў казённы будынак, збіў карчмара і сядзельцаў. Не на таго напаў, бледны ад ярасці. У волкім кажуху і скураным гарнітуры, з карбачом у руцэ, у брудных высокіх чоботах князь глядзеў на губернатара шэрымі шалёнымі вачыма. Пане Аляксандр, вось вам вартасць карчмы, а вось падманныя распіскі карчмара на ў 5 большую суму. Я не патрабую яе ад казны. І дазвольце мне самому ведаць, што я магу і чаго не магу рабіць у сваіх уладаннях. Спойваць народ я не дам, спойвайце ў сябе. Раю таксама ўспомніць, што губернская казна дагэтуль вінна нашаму роду за пабудову школ і шлюзаванне друці. Я не думаю, што мне было б прыемна спагнаць гэтыя грошы сёлета, усяго праз год пасля сканчэння тэрміну. Супакойцеся, сумеўся губернатар.
Чорт з ім, з карчмаром. Гэта прайдзі свет. Капейку ў скарб і рубель сабе. Аблытаў людзей, смактаў, разараў. Змарнелыя галодныя людзі. Дзеці, як старыя. Ціхенька прапоўз па наваколлі, а там, як мамай прайшоў. Вы далі яму месца ў доўску. Скарбу патрэбны грошы, сказаў губернатар. І вы казалі мне пра разбой, з дакорам сказаў Алесь. Зрабілі так, што найбагацейшая краіна жыве ў прынізлівай, у ганебнай беднасці. Я не раіў бы вам трымаць такіх людзей. Я падумаю, губернатар сапраўды вырашыў не сварыцца, бо помніў, чым усё гэта скончылася для Жыгуліна, фон Берга і яшчэ некаторых, што заеліся звежам і таму не праседзелі на пасадзе і года. І губернатар сказаў: у беднасці вінавата пасіўнасць тутэйшых людзей, а не мы. Аддалі гандаль у рукі стараверам ды жыдам. Алесь засмяяўся, але так, што губернатару стала ніякава. Пры чым тут яны, сказаў Загорскі. У гэтым вінаваты мы з вамі, пан губернатар. Наша нецярпімасць, наша гнілая прадажнасць. І тых, і другіх гоняць за веру. Страшна, стагоддзямі гоняць. У нас яны калісьці знайшлі прытулак, і мы жылі з імі добра. Ну, ставіліся трохі іранічна, гэта праўда. Такі ўжо мы народ, што іранізуем нават з саміх сябе. Але іронія не забівае, а іх забівалі і ганялі, і тых, і другіх, ад Таледа да кержанскіх скітаў. Яны любяць грошы, гэта праўда. А што іх уратуе, як не грошы? Дай чыноўніку, дай паліцэйскаму, дай. Наце, абы далі жыць. Нам было дзікавата, што моляцца не так, што адны трымаюць для нас асобныя кубкі, а другія чамусьці раз на год будуюць буданы і ядуць там. Ну і чорт з імі. Кожны вар'яцее па-свойму. Але іх знайшлі. За тое, што ксцяцца двума пальцамі, тройчы рабілі з веткі пустыню, забівалі, палілі жыўцом. За адзін палец здымалі галаву, а яна ў чалавека адна, а раскольнікі, харошы, цвярозы, працавіты народ. Памяць аб мачысе сваёй, мову, звычаі збераглі, не растрэслі. То іх у падзяку, забываючы словы Пятра, што абы падаткі плаціў, а маліся як хочаш, мёртвых кастрамі складалі, ды дзяўчат гвалціла салдатня. І іншых дасталі. Полацкіх усіх жыўцом у дзвіне патапілі, з дзецьмі маленькімі. Апрычнік у расе, пёс шалёны, грозны, кацюга. Зрабілі ім зямлю гэтую, чужой. То чаго здзіўляцца? З чужога грабі. Князь, супакойцеся. Вось так, саромеючыся прыпадку гневу, сказаў Алесь. Гэта маё вам, пан губернатар, слова. І не вінаватце нашых людзей у пасіўнасці. Яны проста грэбуюць гандлем, таму што гандаль таксама зрабілі разбоем. І яшчэ імя гэтай пасіўнасці — няўпэўненасць у заўтрашнім дні. Губернатар вырашыў ніколі больш не звязвацца з гэтымі людзьмі. З 27 тысяч дваран губерніі 7 тысяч былі з малодшых іхніх радоў. На розных ступенях сваяўства, ды яшчэ столькі ж залежалі ад іх і глядзелі таму з іхніх рук. Ну іх да д'ябла. Калі малады Загорскі пайшоў, губернатара доўга яшчэ нібы вадзіла. Чорт! Манеры ледзь не версальскія, мова мужыцкая, вопратка разбойніцкая, думкі якабінскія. На жаль, губернатар меў рацыю. Яна была пасіўнасць. Алесь ведаў, па Дняпры за мінулае лета сышло праз Сухадол 476 судоў, 417 плытоў караванаў. Кошт перавезенага суднамі грузу дасягаў 1 100 000.
І ён да чырвані крычаў на аршанскіх будаўнікоў: «Якое другое дно зрабілі? Пад што лайбы? Пад што, пытаюся ў вас?» «Пад вапну, гэта значыцца танней. З сырых дошак другое дно, шчыліны будуць, каб табе ўжо труну з такога. Забухне, княжа, заўсёды так робім. Пакуль набрыняе, вада ў вапне будзе, рыдлёўка дубровінская. Пакуль набухне, выбух будзе, людзі галавою наложаць». Яго душыў гнеў. Ваяваць, кідацца на ўсё гэта, на тупасць, на гаспадарчую неўладкаванасць, на багацці, што топчуць нагамі. Узаконены рабунак, безуважнасць, соннае пачухванне задніцы, здзек з зямлі, з высечаных лясоў, з рэк. Агульнае мучыцельства не толькі з народа, але і з натуры, з звяроў, з усёй раскрадзенай зямлі. Крыніца беднасці, крыніца пакут, разваленая эканоміка, марнатраўства, дзікае шыбаванне дарагіх грошай паразітам, калі працаўнік не мае іх на ўпарадкаванне. І нават не хоча мець, то па галаве яго, хай не спіць. Шчодры, дзе трэба было, да марнатраўства, ён рабіўся сапраўдным скуперакам, калі бачыў дзікую неэканамічнасць таго, што рабілася вакол. Як валіце лес? Раскопвайце снег, на што мне пні на сажань, і рабіце падмосці, каб спляжаныя дрэвы не мелі падлесак. Вось так. І па ім да дарогі. Так не рабілі, княжа. Будуць рабіць. Усюды было адно банкрутства. Палі, зарослыя пырнікам, бо не было капеек на жалезную барану. Варварская падсочка дрэў, знішчаная адкідамі ватнай фабрыкі рыба ў пуцейне, бярозавыя прысады і абсады якраз на вапенніках і пясчаных землях, дзе так патрэбна вада, бязглузда асушаныя балоты ад рэзкага зніжэння вадзянога слою пасохлі навакольныя лясы. Страты, страты, страты. Грошы пушчаныя на вецер. Лепей бы вы імі печы палілі, галовы яловыя. Лес загінуў ад вусеня. Задніцу чухаў гаспадар. Ды прыйдзі, вазьмі ты ў маіх смалярнях дзёгцю. Маж на палову сажня ствалы, страсай, шум падымай. Вусень яго не выносіць і пападае, а папаўзе зноў загіне. Ратуй лес. Ён за кожную дзірку ў дзяржаўнай і тваёй кішэні расплочваецца пакорны. На 3 кітах стаіць дзяржава. Вёска, прамысловасць, гандаль для сувязі. Вёска галадае, жыве ў цемры, зямля знясілена. Прамысловасць саматужная, гандлю няма. І спяць, спяць усе як учадзілыя, не ведаючы, што сон учадзіламу смерць. І злуюцца, калі будзяць. То цягні, цягні іх гвалтам шчаднай хаты. Няхай кусаюцца, цягні. Пры кніжным, трохі абстрактным складзе розуму ён быў практык. Жорсткі, канкрэтны практык, які ведаў, чаго ён хоча ад жыцця і людзей. Ён не мог бачыць без злосці кінутага цвіка, кінутай трэскі. Усё, што ён не бачыў, яму хацелася перарабіць на свой капыл, перакуць, паглядзець з усіх бакоў, а як яго прыткнуць лепей. Існаваў ганебны для радзімы анекдот. Юрода, які хадзіў па вулках без нагавіц, але ў багата вышыванай кашулі, цярпелі, пакуль у горад не прыехаў міністр фінансаў і не пакрыўдзіўся, палічыўшы, што гэта франдуючыя элементы зрабілі не двухсэнсоўны намёк на дзяржаўны бюджэт. Усюды было банкрутства, развал, катастрофа. Вясна пазнілася. На пачатку красавіка яшчэ ляжаў снег і было золка і дрыготка, а ноччу марозіла.
У адзін з вечароў Алесь абыходзіў конскі завод. Коней трэба было перавесці ў запасныя стайні, каб зрабіць генеральную прыборку, пабелку, чыстку. Гэта збіраліся рабіць сёння ж. Пераводзіць было даволі лёгка. Звыклыя да вольнага выпасу ўлетку, коні і за зіму не адвыклі слухацца табуннага важака і верхавода, вогненнага жарабца дуба. Куды ён, туды і табун. Дуб раптам здурэе і пагоніць на прасткі, і астатнія за ім. Алесь адпусціў людзей вячэраць, а сам апошні раз аглядаў новыя стайні, а потым пайшоў па старых, каб пасля зміцёр, Логвін і іншыя ўпраўляліся ўжо без яго. Ён хацеў памыцца, пагаварыць з маці і потым ехаць у сухадольскую зборню. Майка паведаміла, што браты і Наталя сёння гасцююць у Клейнаў. Бацька астаўся дома, і яна будзе ў зборні толькі з маці, а магчыма, і адна. Алесь сумаваў без яе, і таму спяшаўся, хацеў сёння рашуча пагаварыць з Міхалінай і неяк рассекчы нерад, у якім яны так даўно блыталіся. Дуб быў ацяжэлы ўжо, але ўсё яшчэ магутны і грузлаваты дзікун. Касіў крывавым вокам і палохаў, задзіраў верхнюю губу, паказваючы зубы. Алесь якраз частаваў дуба падсоленым жытнім сухаром, калі за сцяной на праварыне прагучэў і рэзка абарваўся шалёны пошчак капытоў. Дуб сваволіў і не хацеў браць. Устрывожаны Алесь кінуў яго і пайшоў быў да выхаду, але ў гэты момант у стайню ўварваўся чырвоны ад ветру і хвалявання Паўлюк Кагут. Сэрца Алеся ўпала. «Што?» – спытаў ён. Паўлюк хапаў ротам паветра, нібы бег ён, а не конь. Нарэшце вымавіў: «Раўбіча пайшлі граміць». «Хто?» «Людзі Корчака». «Ты што, здурэў?» Але забіваць будуць». «Ды няма яго за што!» Паўлюк не мог ведаць аб размове ў чаўнах, калі Кандрат, пакутаючы за дзядзькаванага брата, навёў людзей Корчака на Раўбічаў маёнтак. Ён ні аб чым не здагадваўся, нават аб вялікім плане нападу, што песціў у душы былы півошчынскі мужык. Але ён, пястун Янькі і адзіны, з кім яна была да канца шчырая, дазнаўся ад яе, што ў нашага Алеські з Раўбічавай паненкай зноў, здаецца, ладзіцца справа. Той забаўкай жалезнай пры мне гуляў, а жонка Карпова, Анешка, казала, што часам каня бярэ, ды і прамуе ў той бок. Абыдуцца, відаць, без бацькоўскага благаславення. Паўлюк спачатку раззлаваўся на сястру. «Ты што гэта гаворыш? Шлюб пад плотам, а вяселле потым?» Але пасля, падумаўшы, згадзіўся, што сястра, відаць, мае рацыю. Ні Кандрат, ні Андрэй нічога аб патаемным міры між Алесем і Міхалінай не ведалі. А здарылася так. Корчаку вельмі была патрэбна зброя. І, як і прадбачыў бялявы Іван Лапата, ніяк не ўдавалася ўзняць вялікую колькасць людзей. Чуткі аб блізкай волі прымушалі кожнага чакаць, як мыш пад венікам. Не варта было ламаць шыю, калі ўсё адно вось-вось зваліцца прыгон. Корчак здавольваўся ўсе гэтыя 2 гады рабункам паштовых карэт, пагрозлівымі знакамі, чалавек у масцы, стрэльба і труна на бяросце, якія клалі на ганак арандатарам-пасрэднікам, ды зрэдку стрэлам у падатковага чыноўніка. Аднаго падранілі, астатнія абышліся лёгкім перапудам. Большасць мужикоў ад яго пайшла ў двары, былі дома, хоць і памагалі, на ўсякі выпадак, а можа спатрэбіцца. З 4 дзясяткамі верных людзей
Ён адседжваўся ў пушчах. Пра яго пачалі казаць: не страшны. Яму конча была патрэбна зброя. Бо чорны Богдан воіна, сустрэўшы аднойчы на лясной сцежцы ўсю гурму, здзекліва паехаў проста на яе, толькі паклаўшы руку на пісталет і свідруючы людзей падазронымі вачыма. Богдана баяліся, як сам чорт яму памагае, не іначай пярэварацень, і саступілі з дарогі. А Богдан з'едліва усміхнуўся, выцягнуў пісталет і кінуў: на, атаман, возьми на беднасць. Такога Корчак стрываць не мог. Гэты адзін ходзіць столькі год, і месяца не пройдзе, каб погаласка не пайшла, напаў адзін на паліцэйскі пост, застрэліў, коней адбіў і раздаў, абстраляў добраахвотнікаў міліцыянераў. І Корчак, памятаючы словы Кандрата, вырашыў: Раўбіч, будучы сваяк хаданскіх, не сцеражэцца. Будзе зброя. Ухвала і падтрымка з боку кагутоў, а значыць і азярышчанцаў. На Кроера ісці было не па зубах, у таго ўсё яшчэ сядзелі чаркесы ці што. Вялікага паходу распачаць таксама нельга, войска паўсюль. А Раўбіч не сцярогся. Корчак сяк і так картаваў карты. Выпадала адно — ісці на Раўбіча. Нічога гэтага не ведалі Алесь і Паўлюк. Адзінае пачуццё ўладала Загорскім — неўразуменне. Адкуль ведаеш? Паўлюк, відаць, не падумаўшы, ляпнуў: стаю з кахновай галінкай ля плота. Подаўна ўжо. Што? З кахновай? Паўлюк заліўся чырванню. Як жа гэта ты так? Ва ўласных братоў? Ты як ім цяпер у вочы глядзець будзеш? У сабакі вачэй пазычыш? І тут Паўлюк раззлаваўся. А што? Самі вінаваты. Адзін аднаму дарогу саступаюць. Яна мне сказала: абрыдлі мне яны, павёлка. І потым: любая яна мне. І тут гумар сітуацыі дайшоў да Алеся. Загорскі зарагатаў: і ўста брат на братоў, а племя на племя. Нічога, горшага б не было. Сурова кінуў: далей, стаіш ты, значыць, з кахновай галінкай? Кінь. Дык вось, стаю я, значыцца, тьфу, і чую, ідуць людзі, а насустрач ім чалавек стаў на грэблі. Паўлюк змоўчаў, што стаў насустрач людзям Пятрок, улюбёны Галінчын брат. Прасачылі, кажа. Раўбіч большасць людзей на фэст адпусціў. З ім у маёнтку чалавек 8. Добра, кажа адзін з тых, рушым. Хлопцы, кажа гэты, што ўстаў, вы хаця душ жывых не губіце, самі душы маеце. Змоўч, не зацінайся. Ды і рушылі. Алесь паступова бялеў, слухаючы Паўлюка. Ну, я бегчы. Паўлюк не расказаў, як з самага пачатку цягнула яго ад плота дзяўчына, і як ён, упарта адрываючы яе рукі, даслухаў да канца, як прыляцеў у свой двор і схапіў каня, як растлумачыў усё Кандрату і як той узяўся быў яго не пускаць. Не расказаў, як яны тузаліся на праварыне, як Кандрат крычаў на яго, аж налівалася чырванню падкова на лбе. На што? Алесь, яны ж ворагі, прычым тут Алесь? Мне лепей ведаць, ворагі ці не. І як ён урэшце вырваўся, скочыў на коня і прыпусціў сюды. Даўно пайшлі? Бледны спытаў Алесь. Подаўна. Больш за гадзіну. Майка магла яшчэ быць там. Майка магла не паспець ад'ехаць. І яшчэ ён успомніў вочы Яраша.
цёмныя вочы без райка, якія выпрабоўвалі. І бранзалет на безвалосай руцэ, і выраз. Усё гэта было чалавечае. Чорт з ёю, з нясцерпнай апошняй крыўдай. Гэта бацька Майкі. Гэта проста чалавек, жывы і слабы, і моцны. Адно неўтаймаванае жаданне расло зараз у душы. Хутчэй, хутчэй ратаваць. Што ж рабіць, мармытаў ён, што ж рабіць? І раптам зразумеў, што рабіць. Зняў са сцяны вартаўнікову дубальтоўку патрантаж. Зараз ты дапаможаш мне, а потым клікнеш людзей тут і паскачаш на чакан. Радкевіч цяпер на хутары. Падымай усіх. Скажы, раўбічы гінуць. Я туды. Трохі брыдка, нібы самі сабою, дрыжэлі ад узбуджэння калені, але ён ведаў, раз трэба, то трэба. Стаў выводзіць, брытаючы на хаду, вогненнага дуба. Адвальвай дзверы. Усе адвальвай. Ты што задумаў? Потым будзеш пытаць. Адвальвай. Дзверы рыпелі, адлятаючы ад вушакоў, ляскалі ў сцены. Са стайні ляцела гігатанне. Алесь кінуўся да рыжага інаходца. Як толькі крыкну: «Гані коней!» На глум! Паб'юцца ж! Мой клопат. Праз некалькі хвілін у загароджу пачала, як павольны поток лавы, выцякаць цёмная конская маса. Здзіўленыя раптоўнай, у цемры воляй, узбуджаныя коні пачалі ціха, а потым мацней і мацней іржаць, пакуль іржанне не ператварылася ў хаос гукаў. Гарачыя двухгодкі лёталі вакол табуна, узбрыквалі і хапалі храпамі адзін аднаго. І дуб, нібы зразумеўшы, што чыніцца непарадак, загігатаў таксама, гнеўна. Алесь бачыў, як коні ўзнялі галовы на тонкіх шыях і замерлі. Слабае святло нованароджанага месяца мігцела ў насцярожаных дзікаватых вачах. Час. Загорскі павольна зрушыў дуба, а за ім таксама павольна стаў плысці з двара табун. 180 галоў. Нельга было гнаць, як не хацелася. Коні маглі кінуцца і разбіцца аб бярвёны агароджы вакол праварыны. Азірнуўся. Апошнія з табуна міналі браму. І толькі тут падумаў, што паспяшаўся і зрабіў дрэнна, не асядлаўшы дуба. Давядзецца ехаць ахлюбкай, як у начлег. «Гані па людзей!» — крыкнуў ён паўлюку. І, паддаўшы пятамі ў бакі дубу, з месца пусціў яго галопам. За спіною нібы абурылася зямля. Рознагалосы грукат разарваў ноч. Крычаць, увесь час крычаць, каб хто не трапіў пад капыты. «Гэй! Гэй!» Чорта з два пачуюць. Страляць зрэдку трэба, вось што. Слуп агню, грукат. Дуб збіўся з нагі, але зноў кінуўся наперад яшчэ з большым імпэтам. «Гэй! Гэй! Язык агню? Гэй! Табун!» Табун імчаўся за ім шалёна. Нарастаючы грукат капытоў быў неўтаймавана грозны. Прыціснуўшыся да спіны коня, Алесь гнаў і гнаў яго. Праз ноч. Прысады. Пад шкляны звон у замерзлых лужынах. Кінуўся нехта ў бок за дрэва, пачуўшы тупат. Чалавек, звер, а ўсё адно. Стрэл, крык. Пошчак капытоў. Та-та-та, та-та-та. Рытмічна расколваў зямлю тупат. Коні ляцелі ў ноч. Яраш Раўбіч стаяў звязаны перад чорным ганкам дома, трохі ў баку ад вялікай галерэі. Адбіткі чырвонага агню скакалі па ягоным твары.
Чуга была раздёртая на грудях, валасы зліпліся ад поту, на шчацэ наліваўся сіняк. Перад ім стаяла некалькі корчыкавых людзей. Яны мала чаго знайшлі са зброі, хоць абшукалі ўжо ўвесь дом. 2 ці 3 стрэльбы, шабля. Адзін з мужикоў ледзь варочаў абедзвюма рукамі радавую святыню, двухручны меч. «Што напісана?» — спытаў, разглядваючы вязь. Раўбіч усміхнуўся. «Помні, цяжка вымаецца. Выняў. Напой». «Дзякуй», — сказаў корчак. «Мы вынялі. Напоім, дзякуй». Чорныя дрымучыя вочы корчыка глядзелі з-пад белай кучмы проста ў вочы Раўбічу. Але ён не ведаў, што такое позірк Раўбіча, які вытрымлівалі адзінкі, і прынізліва адчуваючы, што вось-вось зараз апусціць вочы, сказаў: «Павярніце яго, хай пакажа, дзе». «Баішся мяне, бандыт», — са спакойным здзекам сказаў Раўбіч. Нехта штурхнуў яго. «Труну сваю штурхаеш, сабачая косць». Людзі адкаснуліся. Раўбіч стаяў і глядзеў на свой дом, на шыбах якога скакала вінна-чырвонае зарыва. Здавалася, што дом гарыць усярэдзіне. Дом, у якім ён пражыў жыццё, і ля якога зараз загіне. Страху ён не адчуваў. Канец дык канец. З таго дня, як пачаў самастойна думаць, знясільвала і прыгнечвала думка аб лёсе роднай зямлі, аб тым, што шчаслівыя на ёй толькі мёртвыя. То няхай ужо. Добра, што нікога няма дома, асабліва майкі, самай улюбёнай, самай роднай. Што з ёй цяпер будзе? Нічога. Магчыма, гэта нават паскорыць яе шлюб з Іллёй Хаданскім. Раніца жыцця, усё скора зажыве. Ніколі асабліва яму не падабаліся гэтыя людзі, але сама выбрала. Далі слова, будзем трымацца. На хвіліну ён успомніў Алеся. Дрэнна абышліся з хлопцам, зганьбілі, аплявалі, а хлопец быў нішто. Любіў яго калісь і вельмі, вельмі любіў Міхаліну. Дрэнна зрабілі. Дрэнна. Так старэйшы Загорскі загінуў па-дурному, а быў справядлівы, былі сябры. Збіраўся яго пасвяціць у закалат. Пэўна, пайшоў бы, бо папярэджваў жа некалі. Абавязкова пагаварылі б. Не ведаў, куды сілу падзець. Як назнарок шукаў чагосьці і знайшоў. Так і пайшоў да прабацькоў ворагам. Так і не пачалі вітацца. Каб не апошняе здарэнне, нічога лепшага, чым гэты хлопец, не трэба было б Міхаліне. Ці памятае, ці кахае яшчэ яна яго? Пэўна, не. Страшная абраза. А хлопец быў дзіва. Багініч быў хлопец. Але гонар які. Дрэнь дзяўчо. Так пакрыўдзіць у вялікую ноч, як даносчыка. Мух! Але і ён добры. Варагаваць яму з намі за вялікі гонар. На бар'ер стаць сорам. Магчыма, біліся б да першай крыві, ды потым і мір. Дык не, помста пагардай, як да жанчын. Лютасць душыла яго. Так трапіць, так па-дурному трапіць. Заспелі знянацку, знялі, як соннага пеўня скуро са дні. Людзі ўцяклі ад неспадзеўкі. Як па-дурному канчаецца жыццё. Усе гады пакутаваць ад рабства радзімы,
рыхтаваць закалат, амаль падрыхтаваць, пусціць сваіх на аброк, чакаць паўстання, і раптам нічога не ўбачыць, загінуць ад рук нейкай наброднай банды, якая рушыла сюды, бо ён не сцярогся. Сюды, а не на сапраўдных цмокаў. Запясце Корчыка абвіваў рамень кісцяня. Кісцень пагойдваўся. Калючы сталёвы шар, падобны на шышку дурнап'яну. «Зброя?» — спытаў Корчык. «Не для вас назапасіў. Знайшлі 3 стрэльбы. Хопіць ад зайцоў адстрэльвацца». «У цябе колькі галоў?» — спытаў адзін з лесавікоў, нізкалобы хлопец. «На адну больш, чым у цябе», — усміхнуўся Раўбіч. «Зраўняем», — сказаў Корчык. «Дзе зброя?» Раўбіч маўчаў. «А ну, трасяні яго, падцягні да вогнішча», — сказаў Корчык. І, нібы апраўдваючыся, дадаў: «Будзе ведаць, як у крыжы страляць. Здзярыце з яго чугу». Чуга лягла на скручаныя рукі, як крылы. «Дзе?» Яраш маўчаў. Безвалосая гладкая скура паступова чырванела ад блізкага агню. Нізкалобы раптам засычаў. Ён трымаў Раўбіча за плячо, і валасы на суглобах ягоных пальцаў пачалі скручвацца і спякацца. «Чорт!» Мужик, які толькі што адкінуў у бок непатрэбны стары меч, раптам крыкнуў: «Корчак, пабойся Бога! Што ж ты робіш, кацюга? Чаго Юстына падбіваеш? Ты ж ведаеш, ён галавою скрушны. Маці ягоная, відаць, як цяжарная была, кожны дзень бараноў бачыла». Нізкалобы Юстын непаразумела глядзеў на іх, трасучы рукою ў паветры. «Змоўч», — сказаў Корчак. «Змоўч, Брона». «Я пайду ад цябе», — спакойна сказаў Брона. «Я не кат. І ўсе мы з кроераўшчыны не каты. Адна ў нас душа, а ты, як незракі, вурдалак прагны. Дачакаешся срэбнай кулі да асінавага кала». Белыя вейкі мужика дрыжэлі, але казаў ён з запалам, смела: «Не будзе табе за такое поспеху. Таксама і ў яго гонар». Корчак трохі засмуціўся. «То што, можа, ўжо вас пан прапануе што?» «Забі, а не здзекуйся. Да і ён сам скажа. Скажы, пане, не губі душы». Раўбіч глядзеў у яго светлыя вочы. «Ідзі, хлопча Брона, у мой пакой, 3 ад залы». Яны не знайшлі. «Ну во!» — узрадаваўся Брона. «А вы сыраяцы!» А там, за шторай, вісіць мой штуцар. Для цябе ўжо адну стрэльбу знайду. Трымай на памяць». «А ім не скажаш?» — спытаў Брона. «Ім не скажу», — проста кінуў Раўбіч. «Яны расамахі. Падлай харчуюцца. Кроў не па іх». І, памаўчаўшы, сказаў: «Дабівайце, ці што?» Брона глядзеў на Яраша са спакойнай варожасцю і павагай. «Так», — сказаў Корчык, — «і сапраўды, паміраць стоячы будзеш? Але нажыліся мы тут, хлопцы. Дзякуй, трэба сказаць, аднаму дабрадзею за параду». «Не трэба яму тваёй падзякі», — спакойна сказаў Брона. Ён сказаў праўду. Ёсць у гэтага чалавека зброя. Ды толькі ўсё вы ўлічылі, акрамя яго». Корчак глядзеў на Яраша. Потым выняў з похваў корт і з тарчма кінуў яго ў зямлю. «Ты не бойся, раўбіцкі пан, удараць дакладна». «Я не баюся». Брона
Пабег паштуцар і прынёс яго. Ух, які! Усміхаўся ён. Аж рукі прыкіпелі. Вось гэта дык зброя. Ну, трымайцеся цяпер. Раўбіч усміхнуўся. Выгляд у хлопца быў як у дзіцяці, што атрымала цацку. Ну, дзякуй. Ты нічога. Ты нават падумаць не пасмееш. Я пастараюся ўжо. Спяшаўся Брона і нібы растлумачыў. Жонку маю з дзецьмі кроер некуды ў расейшчыну прадаў за непаслухмянасць. А што яна там? Ані слова па-тамтэйшаму. Я разумею, проста сказаў Раўбіч. Вядзіце коней, хлопцы, сказаў Корчак. Дом паліць не будзем. Хай удаве будзе дзе жыць. І усміхнуўся. Мой для мяне нешта знойдзеш. Раўбіч з жарсткаватаю смешкай пакруціў галавой. Ды я жартую, сказаў Корчак. Людзі з коньмі сталі трохі ў баку і не глядзелі на іх. Нікому не хацелася глядзець на забойства. Брона выцягнуў з зямлі корт і стаў з левага боку і трошкі спераду ад Раўбіча. Глядзеў яму ў вочы спакойнымі і чужымі вачыма. Маліся, сказаў Корчак. Пан Яраш узняў галаву і, гледзячы на языкі высокага полымя, пачаў чытаць апакрыфічную малітву паноў латнікаў, супраць якой 400 год дарэмна змагалася царква. Беспаспяхова, бо чыталі яе адзін раз, і потым не было каго караць. Брона слухаў, як падалі словы, маўчаў і глядзеў чужымі вачыма. І ляцелі ў неба языкі агню. Воіны Бога прыйшлі па мяне, спакойна чытаў Раўбіч. Корчак адышоў да коней. Воіны Бога прыйшлі па мяне. Яны прыйшлі, і не самусцілася сэрца маё. Яны прыйшлі, і не здрыгануліся калені мае. Цямноцце было вакол, і ў цемрыве гарэлі твары архангелаў. Як повень блізіліся яны, як лава раслі яны, як ураган раслі яны, як сонца у час смерці раслі яны. Дзіўны гук нарадзіўся недзе. Нібы пачынаўся абвал. Далёка-далёка. Брона не здзівіўся. Так яно і павінна было быць. Што ж, калі па чалавека ішлі воіны Бога, як чорны агонь былі вочы іх, як сухая трава ў агні былі валасы іх, як вежы ў пажар былі крылы іх, як расплаўленая сталь былі мячы іх. І разверзлася неба, і пажар быў за спінамі іх, але не трапятала душа мая. Пошчак нарастаў і нарастаў, блізіўся, неадольны, магутны, зямля стагнала. Потым даляцелі 2 стрэлы, а праз хвіліну яшчэ 2. Што такое? Спытаў Корчак. Вялікі атрад, сказаў нехта. Войска, мармытнуў Юстын. Наўцёкі, хлопцы. Ціха, сказаў Корчак. Зямля грымела ўжо, нібы з жалеза была. Зямля стагнала і калацілася пад нагамі ў невядомага. І праўда, сказаў Корчак і ўскінуўся ў сядло. Заседзеліся. Брона, канчай ды даганяй. Людзі кранулі коней. Абвал ужо грымеў на ўсю сілу. Брона зрабіў крок і сустрэў вочы Раўбіча. Бо не баяўся я смерці дзяцей, ніже сваёй канчыны без капца і прычасці, без слёзы памяці. І чаго
мог я баяцца пасля такога жыцця. Брона зайшоў за спіну Ярашу, падняў з зямлі штуцар і рэзкім ударам корда перарэзаў вяроўкі. А потым з усёй сілы штурхнуў далонню. Раўбіч не ўтрымаўся на замлелых нагах і паваліўся на зямлю. Корчык, азірнуўшыся, убачыў ляжачага і тое, што Брона ўзлятае ў сядло. Коннікі зніклі за домам. Алесь вырваўся паперадзе табуна на паплавец і ўбачыў разбітыя вокны, пашчапаныя дзверы дома, у іх білі сякерамі зыркі агонь, але яго нерухомага чалавека. Палалі флігель для гасцей, дом аконама і карэтная, падпаленая, каб было святлей. Рудое, як і львіная грыва, полымя з гарачым гулам ляцела ў ноч. Курчыліся дахі, тысячамі рубінаў ззяла праз вэлюм агню бярвення. Раўло сыпала іскры, несла. І грозна круціўся ва ўсе бакі, пагражаючы мячом, флюгер-коннік на даху флігеля. Гарачая труба паветра круціла яго. Варты жалю, маленькі і грозны коннік над морам агню. Алесь скочыў з коня і схіліўся над нерухомым целам. «Пан Яраш! Пан Яраш!» Яраш здзіўлена глядзеў на яго. Потым сеў, паціраючы запясці. «Нічога», — рэзка сказаў ён. «Дзе салдаты?» «Якія салдаты? Я адзін». У гэты момант людзі Корчыка скакалі ўжо на тым баку возера. Спяшаліся хутчэй пакінуць між сабою і карным атрадам як найбольш вёрстаў. «Няўдача», — сказаў Корчак, — «ані зброі, а нічога. Атрад нехта навёў». Гналі коней як апантаныя. І толькі пасля доўгага маўчання Корчак сказаў: «Нічога, аднаго такі каюкнулі». Брона паціснуў плячыма. «Баюся, што не. Баюся, што ён застанецца жывы». «Ты што?» «Часу не было. Калі я ударыў яго, мне здалося, корд напаткаў жалеза». «Бранзалет», — пахаладзеў Корчак. Брона моўчкі скакаў побач з Корчакам. Ён не шкадаваў ні аб чым. Воіны Бога прыйшлі па мяне. Ён усміхнуўся змрочна і пагладзіў у цемры варанёны ствол штуцара. Яраш непаразумела глядзеў на Алеся, запэцканага, з чорнымі пісягамі пад носам, відаць, пакінутымі бруднай рукой. Пад зблытанай чупрынай дзёрзка гарэлі доўгія шэрыя вочы. «А салдаты?» «Ды адзін я, адзін. Уставайце, яны паўцякалі». Раўбіч убачыў успенены табун, што ціснуўся далей ад агню. Перад табуном стаяў, прыціснуўшы вушы, вялізны вогненны жарабец і глядзеў на полымя. Конь нябожчыка Юрыя. На ім ён быў, калі папярэдзіў. Тады ля кургана. Не, ніколі не пайшоў бы пан Юры ў закалат. І гэты сапраўды адзін. Прыскакаў і садзьмуў іх, як віхурай. І убачыў яго на зямлі, ачмурэлага. Яшчэ, можа, падумаў, што самлеў, як баба. Яраш адчуў страшнае прыніжэнне. Ён, мужчына, з 8 слугамі, са зброяй у доме, трапіў у рукі гэтым свінням і цэлую гадзіну цярпеў здзек, нібы чакаючы, што гэты шчанюк з'явіцца на дапамогу. Адзін, з бескарысным, як лёсачка, драбавіком у руках. Мог бы і сапраўды з'явіцца з лёсачкай.
І вось так бы, як зараз, нахабна усміхаўся, не сумнеючыся, што лёс за яго. Прыскакаў на дапамогу таму, каму помсціў пагардай. Вядома, такім трэба скакаць на дапамогу. Хіба яны самі абароняцца? Уставайце, яны не паранілі вас. Яраш нечакана лёгка ўзняўся, пачаў быў абабіваць бруд з жывата і каленяў і ледзь не застагнаў. Прыніжэнне шматавала яго. Адзін. Божа мой, пане мой Божа, ратуй мяне ад ганьбы. Ратуй мяне ад гэтага ўратавання. Каб Алесь сказаў тое, што хацеў сказаць, хутчэй, пан Яраш, могуць вярнуцца, а нас двое, усё, магчыма, абышлося б. Раўбіч убачыў бы ў ягоным учынку простую смеласць, жаданне памагчы бацьку дзяўчыны, якую кахаў. Але ён не сказаў гэтага. Проста ўбачыў ярашавы вочы і страшэнна здзівіўся. У вачах было нешта бязмернае і страшнае. «Маеш маё жыццё», — глуха сказаў Раўбіч. «Трэба будзе, аддам». «Нашто так?» «Я яго не хацеў. То хіба не ўсё адно, каму аддаць?» «Пане Раўбіч, я дорага даў бы, каб гэтай дапамогі не было». «Грэбуеце браць з рук?» — абражаны спытаў Загорскі. «Не бяру падачак». «Бацька», — зрабіў апошні крок Алесь. Можа, Раўбіч і зразумеў бы, каб глядзеў у вочы. Але ён глядзеў у бок. Я ні аб чым не прасіў. Ні наогул людзей, ні асабіста вас. Коннік круціўся ў моры агню. І адчуваючы, што і сам ён такі, Алесь сказаў: «Прабачце, каб я ведаў, што гэта так, я прыслаў бы замест сябе слугу. Я меў нахабства падумаць, што я зраблю гэта лепей за яго». Відаць, дарэмна. Голас быў сумны і строгі. «Лёкаю вы, відаць, не сказалі б тое, што думаеце пра мяне. Хто прасіў ратаваць? Дачку ці ведаеце, ратаваць прыскакаў, груган. Вы проста палічылі б, што ён прыскакаў з любові да Міхаліны, з павагі да вас, з простай шкадобы чалавека да чалавека, з натуральнага жадання памагчы, і па-братэрску падзякавалі яму. Але я не лёкай. Вы сёння маеце права казаць мне ўсё. Але таму я і не хацеў жыцця з вашых рук. І таму я ўзяў жыццё з рук хлопа, што разрэзаў мае вяроўкі». Раўбіч хацеў хоць чым-небудзь уразіць гэтага чалавека, пасеяць у ім хоць цень сумнення ў тым, што ўратаваў ён. «Хлопы лепшыя за вас», — скончыў ён. «Вы ўжо лічыце гэтыя вяроўкі сваімі?» — сумна спытаў Алесь. «Хутка прывыклі. А хлопы сапраўды лепшыя, лепшыя за нас, больш высакародныя і ўдзячныя. Бывайце, Раўбіч». І пайшоў да свайго жарабца. Боль за гэтага чалавека катаваў яго. Боль і, як ні дзіўна, любоў. Бо мы любім тых, каго ўратавалі. Але вышэй за ўсё гэта было разуменне таго, чаму так зрабіў пан Яраш. Нечаканае, яно прыйшло ў душу Загорскага і азарыла ўсё. І боль стаў яшчэ мацнейшы, таму што Алесь зразумеў марнасць усякай спробы што-небудзь растлумачыць. Пару разоў ён спрабаваў сесці і зноў ставіў нагу на зямлю. І толькі потым, сабраўшыся з сіламі, ускінуў цела на спіну дуба. Моўчкі крануў з двара. Табун павольна пацягнуўся за ім
пакідаючы дом, у вокнах якога скакалі зарыва, полымя і постаць пасярэдзіне паплаўца. Самотны коннік круціўся ў моры агню. Еднасць чалавечая была патаптаная. Жыццё сабе ішло і ішло, нібы нічога не здарылася, і дзед па-ранейшаму, але ўжо за сябе і за нябожчыка сына змагаўся за як найбольшую справядлівасць у вызваленні людзей. Яшчэ раней імператар даручыў генерал-ад'ютанту Якаву Растоўцаву, што падаў калісьці сваю прапанову адмены, кіраваць падрыхтоўкай рэформы, тым самым ухваліўшы яго думку і даўшы зразумець, што праекты губернскіх камітэтаў састарэлі. Для рэдагавання іх у сакавіку былі арганізаваны дапаможныя ўстановы пры галоўным камітэце, рэдакцыйныя камісіі, што тады ж селі за працу пад кіраўніцтвам Мікалая Мілюціна. Людзі Мілюціна і ён сам былі ўсё ж лепшыя за многіх. Не лібералізмам, а тым, што гэта былі звычайныя людзі. Цікава, што магло б здарыцца, каб вызваленне, няхай намінальна, даручылі былому шэфу жандараў, а ў той час старшыні дзяржаўнага савета і камітэта міністраў Аляксею Арлову. Ад мінулага ў яго асталіся пэўныя схільнасці. У сучасным было поўнае фізічнае і маральнае падзенне, аж да таго, што ён маўчаў, поўзаў па падлозе і еў з пастаўленай на ёй місы, як сабака. Невядома, што магло апраўдаць знаходжанне такога чалавека на высокай дзяржаўнай пасадзе. Тут не магло быць нават пытання аб дэкоруме, але гэта факт. Поўны вар'ят, жывёла з замашкамі жандара, больш за год займаў гэты пост. Не першы і не апошні выпадак. І пасля гэтага нехта мог казаць, што гісторыя горада Глупава — пасквіль. Так званыя вяршкі грамадства, разбэшчаныя наскрозь, звар'яцелыя ад выраджэння, тупыя, кіравалі людзьмі, якія ва ўсіх адносінах былі вышэйшыя і лепшыя за іх. Унутранымі справамі Расіі 3 гады кіраваў Бібікаў, адзін з найбольшых містыкаў таго часу. Ён рэгулярна па начах выклікаў дух нябожчыка сына, які памёр у Дрэздане, і нібы гутарыў з ім. І такія людзі маглі казаць бязвольнаму цару словы падзякі за тое, што ён вызваліў 20 мільён de pauvres petites chevilles, 20 мільёнаў бедных вінцікаў. Нават дэмагогу Валуеву гэта не спадабалася. Бедныя вінцікі рабілі найвышэйшую справу на зямлі, прымушалі зямлю раджаць. А тыя, хто сядзеў над імі, арганчыкі, спірыты, вернападданыя балваны, эратаманы і педарасты, жывёлы, што елі з падлогі, што, якую справу рабілі на зямлі яны? Ніякай, акрамя арганізаванага рабунку, марнатраўлення жыцця і смактання апошніх сокаў з гэтай няшчаснай зямлі. Нездарма самыя цынічныя і разумныя, а магчыма і легкаважныя з іх, казалі пра блох, якія шукаюць сабе ежу аж да забароненых месцаў. Растоўцаў таксама быў спірыт і містык. Аднак гэта не перашкаджала яму змагацца за зямныя даброты. Я не ведаю, ці лічыў ён, што цень чалавека на тым свеце атрымлівае ў аднаасобнае карыстанне цені тых рэчаў, якімі валодаў на зямлі. Але было падобна на тое. А можа, ён проста лічыў, што іншыя людзі як сабе хочуць, а ён, як у растоўцаў, ніколі не памрэ. І сапраўды, яму было ў той час толькі 56 год, і мінула ўсяго 33 гады, як у казцы, з таго часу, калі ён здрадзіў дзекабрыстам. Ён паспеў стаць мярзотнікам у 22 гады,
калі большасць не паспявае яшчэ зрабіцца нават проста людзьмі, а не тое, што страціць гонар і прыстойнасць. І ён ведаў, што здраджаныя ім загінулі, як і тысячы іншых. Сумленныя часцей за ўсё мала жывуць, а ён існуе. Ва ўсякім разе ён трымаў сябе так, быццам быў бессмяротны, і імкнуўся як мага хутчэй здзерці сабе і тысячам такіх, як ён, усё, што магчыма. І больш за гэта, з народа, які высачайшы даверілі яму. Вежа бурчэў: «Старая шлюха, як ён у вочы здраджаным глядзіць. Яны ж некаторыя вярнуліся з астрогаў. Часам даводзіцца глядзець у вочы. Баіцца. Каб тыя на сенацкай не стаялі, а ўзялі іх усіх у рукі, яшку першаму на слупе вісець». Але старой шлюсе не было аніякай справы да таго, што аб ім думаюць. Ён спяшаўся хапаць. Хапаць як мага, колькі стане сілы. Хапаць, нават пакідаючы пасля сябе голую зямлю. Яму аставалася жыць, калі пачаліся пасяджэнні рэдакцыйных камісій, 10 месяцаў і 27 дзён. Але ён гроб і дзёр, вельмі нагадваючы таго чалавека, з якога смяяўся пераапрануты анёл казкі, бо той выбіраў сабе на рынку як наймацнейшыя, прынамсі на год пантофлі, не ведаючы, што заўтра раніцай яго абуюць у іх, кладучы ў труну. Памёр ён 6 лютага 1860 года, нарабіўшы перад гэтым колькі мог злога. На гэтым, уласна кажучы, ён мог бы і скончыць, як усе людзі на гэтай зямлі, але ваяўнічы старец не суняўся і пасля смерці, спрабуючы насуперак усім законам натуры і з таго боку магільнай пліты, з-пад вечных сводаў, уплываць на справы асірацелай без яго зямлі. Гэтая не зусім звычайная і пад корань падсякаючая злашкодным матэрыялізм гісторыя адбылася нешта на пачатку студзеня 1861 года. Маніфеста аб вызваленні яшчэ не было, і, зразумела, нябожчык яшчэ блукаў па сваёй кватэры, занепакоены, як жа гэта ўсё абыдзецца без яго. У пакоях былой кватэры Растоўцава жыў генерал-ад'ютант Пуцята, таксама спірыт, чалавек, які выклікаў д'ябла і пагражаў яму, што ў выпадку ідэйных рознагалоссяў ён паскардзіцца на яго обер-пракурору сінода і савету міністраў. Па сумяшчальніцтве з містыкай гэты чалавек займаўся яшчэ выхаваннем юнацтва ў духе адданасці радзіме і прастолу, таму што займаў пасаду начальніка штаба ваенна-навучальных устаноў, і такім чынам ваенная моц імперыі часткова залежала ад прывідаў, а здані, што насялялі пакоі генерала, ад яго служэння ваеннай магутнасці дзяржавы. А за гэта служэнне Пуцята атрымліваў цалкам матэрыяльную пенсію і сімвалічныя чыны і ордэны. Такім чынам Пуцята на практыцы вырашыў адзінства матэрыяльнага і ідэальнага ў прыродзе. На пачатку студзеня ў пакоях Пуцяты чутныя былі дзівосныя гукі. На пытанне «Ці не Якаў Іванович?» пачуўся трохкратны стук у дзверы, і па пакоях павеяла магільным холадам. Потым магічны аловак даў на зададзеныя пытанні наступныя адказы. «Што табе патрэбна тут?» «Агонь», — адказаў аптымістычна настроены мярцвяк. «Для чаго?» Схільны да рашучых дзеянняў ваяўнічы нябожчык адказаў: «Ваяваць!» «Каму ваяваць?» «Міністрам». Пэўна, здань даведалася ў нематэрыяльным свеце аб нечым ганебным для яе гонару,
чаго яна не ведала на зямлі. З кім? З падступным князем Канстанцінам. Які канец? Усе дзяржыцель, магіла. Устрывожаны і ўражаны да глыбіні душы, Пуцята зрабіў даклад аб гэтым Мураўёву вешальніку, у той час міністру дзяржаўных маёмасцяў, а той графу Адлербергу, міністру імператарскага двара і ўдзелаў. Пасля чаго яны ўтрох падзяліліся гэтай астральнай размовай, вядома ж, з шэфам жандараў і начальнікам 3-го аддзялення Далгарукавым. Тым больш, што ён быў неабыякім знаўцам тагасветнага яшчэ з часоў справы Сялецкага. Спачатку думалі даць ход справе, але растоўцаў быў мёртвы, а флюіды — рэч ідэальная, і пасадзіць іх нікуды нельга. Таму раздумалі. А паколькі сігналы былі трывожныя, усе чацвёра ўпалі ў паніку і доўгі час знаходзіліся ў разгубленасці. Што ж цяпер рабіць? Але да скону Растоўцава яшчэ аставаўся час, а рэдакцыйныя камісіі не згаджаліся з ім да канца. Без зямлі вызваляць было нельга, бо мужык — гэта не толькі яго ўласнае, нікому не патрэбнае жыццё, не толькі яго побыт, але яшчэ і плацёж дзяржаўных павіннасцяў. Акрамя таго, улічвалі, што вольнаму бездамоўніку не трэба шукаць сякеры ў сенцах, а касы на другім канцы сваёй сенажаці, дзе учора забыўся на яе. І тое, і другое было заўсёды пры ім. Вырашана было зямлі даць больш, а павіннасці зменшыць, хоць і не настолькі, як аб тым лямантавалі Магілёўская, Цвярская і яшчэ 1-2 губерні. Нельга было дапусціць, каб беззямельны замнога аддаў былому пану. Скарбніца дзяржавы была спустошана. Замест вотчыннай улады было дэмакратычна прапанавана сялянскае ўпраўленне пад наглядам паліцэйскіх органаў. Камісіі працавалі 5 месяцаў і скончылі чарнавы праект, але адразу пасля гэтага пачалася валтузня і віск пакрыўджаных. У Пецярбург ляцелі заўвагі ад тамбоўскіх, тульскіх, маскоўскіх паноў. Цара заклікалі не даваць веры лібералішкам. Дэпутаты ад губернскіх камітэтаў паехалі ў сталіцу рабіць змены ў праекце. «Я туды не паеду», — сказаў дзед. «Загадзя скажу, што будзе. Мяккацелыя пачнуць дабівацца неадкладнага выкупу няцяжкага для іх, суда і публічнасці, а гасудар у невымоўнай сваёй літасці і ўвазе да тых, хто любіць прастол, пакажа ім хфігу». Як у ваду глядзеў. Сапраўды. На ліберальным цвярскім адрасе 5, ні з чым не саабразным і дерзкам да крайнасці была накрэслена государам заўвага аўтарам за неправільныя і неуместныя сваі дамагательства. Лібералы Масквы прасілі аб маленечкім прадстаўніцтве і атрымалі ў адказ толькі 3 словы. «Ишь, чего захотели?» Заўвагі камісіі, нават гэтыя заўвагі, палічылі занадта левымі і выправілі. Але на практыцы не было дадзена і гэтага. Адразу пасля таго, як Растоўцаў накіраваўся ў сваё, такое неспакойнае для ўсіх замагільнае падарожжа, на яго месца сеў міністр юстыцыі граф Панін, таксама спірыт, і падтрымаў крайніх правых. Нормы зямельных надзелаў былі зменшаны, павіннасці узраслі. Алесь лазіў па сходах, мастках і кацельных памяшканнях цукроўні. У гэты час, пачатак красавіка, яна амаль не працавала. Толькі ў адным з цэхаў ішла апрацоўка яшчэ з восені нарыхтаванага паўфабрыкату. Зрабілі запас, каб не было вялікіх прастояў. Ішла крышталізацыя і прабелка цукру.
Алесь ішоў уздоўж рада, аглядаючы бляшаныя і гліняныя прабелачныя формы. Колькі людзей працуе падчас таркавання буракоў? У 2 зменах мужчын чорнарабочых 25, жанчын каля 200, адказаў чырвоны, як памідор, сівавусы цукравар, механік з Гамбурга. Ну вось, а цяпер 50, сказаў Алесь. Амаль на чвэрць знішчана сезоннасць, пан Ліхтман. А вы пратэставалі супраць паўфабрыкатаў? Я і цяпер пратэстую, сказаў немец. Цукар горшай якасці. А колькі бурака гіне падчас завальнай працы? Нагамі па ім ходзіць, гніе ён. У малясе павышаны працэнт цукру. І потым, няхай горшая якасць. Вы маеце пенсію круглы год, і вам трэба хоць раз падумаць, што адчувае сезоннік. 50 чалавек атрымліваюць свае грошы на пачатку красавіка, як быццам гэта 10 кастрычніка, пачатак поўнай загрузкі цукроўні. Ён амаль бегаў пыльнымі пераходамі, шмыгаў у люкі, спускаўся ў кацельную, дзе чырвоныя, як гномы качагары, махалі шуфлямі. У кацельных свістала пара, дробна дрыжэлі льсняныя ад масла цыліндры. Працавала паравая машына высокага ціску на 10 конскіх сіл, што прыводзіла ў рух цэнтрыфугі. Усё, здаецца, ладзілася. Скончаць адбелку, трэба пачынаць рамонт гэтай цукроўні. Вялікі рамонт. Мураваны будынак на 3 паверхні, 2 будынкі драўляныя. Пашырэнне другой цукроўні, устаноўка на ёй машын і посуду, купленых у Англіі і Берліне. Пабудова асобнага будынка яшчэ на 2 паравыя катлы. Выбіцкі, немец і майстры ледзь паспявалі за ім. Майстроў на гэтай цукроўні было 5, усе беларусы. Майстра-механік, каваль, слесар, меднік і сталяр. 3 гідраўлічныя прэсы, казаў Алесь. 3, што патрабавалі рамонту. Механік? Механік быў падобны на корч. Тупы з выгляду, страшны мужык. Так усе і лічылі. Але Загорскі аднойчы бачыў, як ён, правяраючы каласнікі, адзін у кацельнай стаяў, абапёршыся на шуфель, і заліты чырвоным ззяннем, заплюшчыўшы вочы і пяшчотна пагойдваючыся, спяваў. Не для мяне яна вясна, не для мяне Дняпрова повень. Спяваў такім прыгожым душэўным тэнарам, што мурашкі беглі па спіне і хацелася плакаць, рыдаць абстрачаным, хай бы нават яго не было, або бегчы, куды глядзяць вочы. Маленькі з 6-дюймовым пістонам адрамантавалі, сказаў механік. 2 вялікія 12-дюймовыя, вось-вось. Алесь здзіўляўся, чаму гэта большасць людзей нібы саромеецца гаварыць пра грошы і свае да іх адносіны. Гаспадарка, калі ласка, палітыка, мастацтва, трасца, халера, хоць зараз, а як грошы, стоп! Вядома, грошы былі агідным металам, нікчэмным металам, але пакуль што ўсім даводзілася жыць у свеце, дзе без іх не абыдзешся. І не маглі ў гэтым свеце існаваць ні гаспадарка, ні палітыка, ні мастацтва, не пацершыся аб той метал, без яго. А між тым усе маўчалі аб ім, робячы выгляд, як бы яго і не было. Героі кніг жылі, нібы ў іх быў неабмежаваны крэдыт. Героі не ведалі, колькі каштуюць боты, цялячая нага або фунт вось гэтага цукру. А гэта ж было цікава, бадай як паэзія, хоць і далёка не высакародна. Грошы часам знішчалі існае, але што ні кажы, гэта ж яны рухалі шматлікімі сіламі на зямлі. Гэта яны прымушалі многіх выдзірацца з балота адсталасці, напружваць розум і мускулы, змагацца. Галоўнае,
Самае першае ў кожным народзе было тое, як ён урабляе палі, будуе дарогі, наводзіць масты, якія машыны стаяць на яго фабрыках, і ўрэшце, як ён зарабляе і як выдаткоўвае гэты самы агідны метал. Алеся здзіўляла, чаму, напрыклад, любімы Пушкін зусім нідзе не казаў аб тэхніцы, а аб эканоміцы абмовіўся ў 2-3 нязначных урыўках, у той час як маёнтак Ганчаровых зваўся палатняны завод. А самому паэту даводзілася часта і пакутліва думаць пра грошы. Гэта было вядома таму, што паэты, калі яны сапраўды паэты, хочуць аддаваць сябе ўсім часам і не старэць ніколі. Вернасць была і астанецца вернасцю, каханне каханнем і смерць смерцю. А вось гэтыя 2 чыгунныя беспаветраныя апараты, адзін для выпарвання, другі для канчатковага згушчэння сіропу, давядзецца сёння ж выкінуць на сметнік, а замест іх паставяць другія, новыя, якія таксама з часам састарэюць. Тэхніка старэла страшэнна, эканоміка мянялася з ёю, але чаму было не падумаць, што каб замест усяго гэтага таптаць, скажам, вінаград нагамі, а зямлю разбіваць матыкай, як у Эладзе, цяперашняе чалавецтва неадкладна здохла б з голаду. І Алесь думаў аб тым, што калі-небудзь, калі нейкі боўдур зацікавіцца ім, Алесем Загорскім і яго суседзямі, ён проста не здолее прайсці паўз гэтыя апараты, якія Алесь сёння выкіне, паўз паравую машыну у 20 конскіх сіл, магчыма, вартую жалю для яго, для прыводу ў дзеянне таркі і насосаў, паўз другую у 15 конскіх сіл, што выцягвае паветра з апаратаў і пампуе ваду для ўсяго завода. Галоўнае, вядома, будзе для гэтага чалавека не тое. Галоўнае будуць яны, жывыя, іх каханне, ярасць, свары, пакуты, змаганне са зброяй у руках, прывычкі, карціны на сценах. Але ён не здолее абысціся без гэтай смешнай яму цукроўні, бо гэта аніяк не другараднае, бо на гэтым узрасло ўсё ў ягоным жыцці, бо без гэтых катлоў і тарак не было бы Мантэньі ў Загоршчынскай галерэі. Нельга было прайсці і паўз гэтую апаратуру для варкі соку. Нельга было не адзначыць, што ў кожны дэфікацыйны кацёл уваходзіць гэтага соку 120 вёдраў. Гэта ўсё быў, Божа, цукар, без якога не можа жыць і мысліць ніводны мозг, ні ягоны, ні таго, хто зацікавіцца ім, ні мозг тых, каму ён будзе расказваць. Можна спытаць, а што ім да з'едзенага 100 год назад цукру? Лухта. Цукар і хлеб былі адзінымі вечнымі багамі, якія сапраўды кожны год уваскрасалі не так містычна, як Азірыс і Хрыстос, Адоніс і Тамуз усевялікі. Яны ніколі не знікалі, ператвараючыся ў нервы, плоть і кроў. І каб чалавецтва аднойчы перарвала гэтую вечную эстафету, нават каб адзін ён, Алесь, перарваў яе, не было б каму цікавіцца і расказваць, і не было б каму слухаць. Калі б у яго быў талент, і ён, Алесь, пісаў кнігу аб сярэднявеччы, ён не мог бы пакінуць без увагі ні варштатаў, на якіх ткаліся слуцкія паясы, ні тагачасных маслабойняў, ні таго, як і па якіх рэцэптах варылі тады піва. Бо гэтага не бачыў ніхто, бо як бы і што ні казалі, галоўныя ў эстафеце пакаленняў былі не турніры, не аксамітныя плашчы герольдаў, не мудрыя каралеўскія загады, а чалавек, які адліваў сталь для дзіды, ткаў аксаміт, вырабляў паперу, на якой пісаліся загады. Улады рабілі з чалавекам, што хацелі. Працаўніка яны прыдушвалі працай і рабілі рабом праз яе.
Інтэлігенты яны разбэшчвалі ідыёцкімі кнігамі, атрутай навязанага гультайства, лянотай і зноў-такі ператваралі ў раба. І чалавек не разумеў, чаго ён хоча, чаму яго сплін, хандра, адсутнасць страсці, чаму ён робіцца паступова ў лепшым выпадку чальд-гарольдам, а ў горшым свіннёй, але ва ўсіх выпадках не страшным для моцнага. А справа ў тым, што кожны чалавек больш за ўсё, нават не адчуваючы гэтага, прагне справы, дзейнасці, веруючага функцыяніравання сярод падобных сабе. Капаць, біцца, пісаць шчырыя кнігі, перакідваць масты, бубнець пад нос нованароджаныя вершы, секчы дровы, вучыць дзяцей, змагацца за справядлівасць, біць студні і тунэлі, дзьмуць шкло, лічыць і лекаваць, іначай не варта і жыць. А замест гэтага Гедымін бубніць аб словах «вучыся паміраць» і простым салдацкім плашчы. Замест гэтага Боўдур-Рунін змагаецца за маральную чысціню студэнцтва даносамі і вякае аб кансерватыўных славянах. Замест гэтага чысцейшы Раўбіч кажа аб кодэксе гонару. Чорта табе, а не кодэкс гонару. Я вось зараз палезу пад кацёл і пагляджу, што там з папельніком. Хлусня, рабства і лжы. Хочаце забіць мяне, а я не дамся. Ды я здох бы даўно, каб не працаваў. Стаў бы трупам, амёбай, смаўжом. Я шукаю жывога, а вы торкаеце мне і ўсім крыж на Сафіі і сусветнае панаванне. Але вы забылі адно, панове, што вы пакінулі мне працу, і менавіта таму у вас нічога не атрымаецца са мною і з тысячамі іншых. Менавіта таму вы і пралічыліся. Менавіта таму, што вы не можаце забараніць працу. Мозг чалавека ніколі не ўспрыме велічы ў курэнні ладану. Бо калі вы спыніце кола, вы спыніце жыццё, наогул жыццё, і перш за ўсё сваё. І пасля кожнага свайго падзення я, чалавек, устаю, бо мяне ўздымае праца, адзіная, з усімі на зямлі. Нехта бег, грукочучы па жалезных сходах. «Паніч! Паніч! Княжа Алесю!» Кердун. Распатланы, бледны, без шапкі і чугі. Выціраючы рукі прамасленай анучай, Алесь нездаволена адарваўся і ад разабранага гідраўлічнага прэса, і ад сваіх думак. Што здарылася? «Пані Антаніда!» «Што? У непрытомнасці!» У пакоі маці цьмяна мігцела адзіная свечка. Цёмныя шторы былі апушчаныя. Ледзь вымалёўваліся срэбныя і хрустальныя грані флаконаў на начным століку. Маціцай блішчала італьянская маёліка пад шклом. Вельмі не гарманіраваў гаркаваты пах парфумы з візантыйскай яшчэ на кіпарысавай тоўстай дошцы траеручыцай. Трэцяя рука вырасла, каб утрымаць сына, што падаў у студню, бо дзве другія былі занятыя. Ікона была па сутнасці еретычная, але добрая чалавечай дабрынёй, не ў прыклад другім візантыйскім іконам. Такую дабрыню ў вачах Алесь бачыў яшчэ толькі на адной, таксама візантыйскай іконе, на іконе Уладзімірскай Маці Божай. Пані Антаніда ляжала на канапе, чамусьці пераапранутая ў самы свой улюбёны святочны строй. Белую з золатам, аблямаваную валансьенскімі карункамі сукню і белая з золатам да смешнага маленькія туфлікі. Твар у святле свечкі быў слаба ружовы, гаротныя вейкі апушчаны. Алесь нахіліўся над ёю. «Што з табой, мамцю?» Не ведаю. Пераапранулася, раптам закруцілася ў галаве. Відаць, рэзка ўстала.
Ты клікала мяне, то я пасяджу. Так, цяпер пасядзі. Цёмна-шэрыя і шырокія вочы глядзелі на Алеся пільна. Які ты працаўнік, гаспадар. Алесь убачыў сябе ў туалетным люстры. Пыльны, сяк-так, выцертымі рукамі, непрычасаны. Пайду памыюся і пераапрануся. Не трэба. Ты харошы вось такі. Табе ніколі не казалі дзяўчаты, што ты прыгожы. Алесь сумеўся. Прыгажэйшы, чым прадзед Акім. Усё лепшае, што было ва ўсіх нашых, ты ўзяў сабе. Маці, з ціхім дакорам сказаў Алесь. Не буду. Сказала яна. Гэта я адзін раз у жыцці. Усмешка яе была сумная і слабая. І чамусьці ў Алеся ад гэтага нешта як павярнулася ў сэрцы. На хвіліну ён заплюшчыў вочы, а калі ўзняў векі, убачыў, што маці глядзіць на яго, нібы шукае суцяшэння. Загінуў бацька, Алесь. Што ж рабіць? Што ён мог адказаць на гэта? Вясна? Спытала. Вясна. Лебедзі лятуць. Але хоць яшчэ сям-там снягі. Апусціліся веі. Алесь бачыў, што шчокі ў матулі трохі ружавеюць, нібы яна збіраецца з сіламі. Прадчуванне нейкай няяснай трывогі закралася ў Алесева сэрца. А шчокі маці ўсё ружавелі. І ўсё больш напружваліся плечы пад карункамі. Я казала яму: не ідзі, не забівай мядзведзя. У яго босыя ногі. Ён быў галодны і ратаваў сваё вартае жалю жыццё, як мы. Усё ратуе сваё жыццё. Бакас чыркае, як дзеці носам, калі ў іх нежыць. Б'ецца на пясчанай касе, а той ідзе, і ногі, як званіцы. Усё было балюча. Жыць балюча, жывіцца балюча, дыхаць балюча. Вось язык казляняці пад нажом. Ён шэры. Голас у яе быў жаласны і танюткі. Маці. Слухай мяне, калі ласка, слухай мяне. Рэдкія, гартанныя словы. А рыбы як дыхаюць, бязмоўна крычаць на дне чоўна, у адчаі, многа рыб. Яны халодныя, недарэчна сказаў Алесь. Яна працягнула да яго руку, нейкую незвычайную сёння, чамусьці зусім кволую і малую, як і ўся яе постаць руку. А трусы бяруць аднаго з клеткі, а астатнія сочаць. Каб гэта нас так па клетках трымалі і мы сачылі. А можа, калісьці і будзе. Прыйдуць аднекуль моцныя, бязлітасныя. Не жорсткія, не, а проста на нас, на ніжэйшых, не будуць звяртаць увагі, як мы на тых. Мама, мы разумныя істоты. Можа, ёсць і больш разумныя. Але ж мы не ямо... Кінь. Спачатку жывёл, потым братоў. Я чытала. У тэра-Аўстраліі каланісты па дзікіх жанчынах, што капаюць бульбу на іхніх палях. Тыя лічаць, што пашанцавала, бо столькі ж клубняў, а іх свінцом. Твар маці гарэў быў ліхаманцы. Цёплыя звычайна вочы блішчэлі, неспакойны рот крывіўся. І напружана, высока ляжалі на падушцы плечы. Лічым усіх ніжэйшымі за сябе. Гардыня, подлая самаўпэўненасць. Яны, маўляў, не мыя гэтыя звяры. А мы можам сказаць, хто мы і на што? То хто мы перад жыццём? Не мыя? Нібы адганяючы нешта, яна пакруціла галавой. Заварушыліся каштанавыя іскрыстыя валасы. Не мыя. Звяры, птушкі, жывёлы, расліны. І яны? А што,
Хіба выключыш іх з кругавароту? Яны не гавораць. А можа, мы не чуем. І топчам іх, не чуючы, і ўчыняем пагромы, як часам нехта ўчыняе ў нас. Можа, у іх такая складаная арганізацыя. Можа, калі красуе жыта, яно адчувае тое, што і мы, кахаючы, і ў радасці хістаецца з канца ў канец і мяняе колер на лілаваты, бо ўбіраецца і шуміць само сабе. Ты ведаеш, што адчуваюць каласы пад сярпом? Можа, ім так балюча, што аж цёмна? Толькі яны не могуць ні ўцячы, ні крычаць. Не дадзена ім. Ну і што? Нам паляцець таксама не дадзена. А мы, глушцы, кажам, можна, бо яны нямыя. І каласы нямыя, і звяры. А адсюль не так ужо далёка і да дзікіх людзей. Яны таксама нямыя, мармычуць невядома што, і мы іх моцныя бяром, як трусяня, ды далонню за вушамі. Жаль раздзіраў глотку Алеся. Прыгон. Сказала маці. Адмяні яго, Алесь. Адпусці, калі ласка, людзей. Забі яго, Алесь, бо гэта таксама людаедства. Я зразумеў, маці. Я ведаю. Маці, відаць, не хацела, каб Алесь заўважыў яе слабасць. Алесь сабраўся з думкамі. Я ведаю галоўнае. Тое, што чалавек павінен жыць толькі для разнявольвання людзей. Ён нікога не павінен хваліць, нікому не павінен спяваць оды, бо оды — гэта толькі сцвярджэнне таго, што існуе, замацаванне яго на мёртвай кропцы, здрада руху чалавецтва. Ніякай пахвалы, толькі вечнае разнявольванне людзей. І няхай на гэтым шляху нават шыбеніца. Іншага выйсця няма. Радзімка-мушка над верхняй губой матулі варухнулася ад слабой усмешкі. Зноў напружыліся плечы. Так. А потым вайна, турмы, шыбеніцы, забойствы. Слабы малодшы народ. Нямы слабейшы сусед, вінаваты таму, што слабы. І таму забівай. Нічога, Бог даруе. Маўчанне. А не даруе Бог. Ох, як ён не даруе калісь. Забіваць сябе будзеце, толькі каб не глядзець у вочы апошняму. Зноў паўза. Свет, у якім нікому не было б страшна жыць. Яна сказала гэтыя словы, нібы ўзважваючы. І раптам зноў пачала адганяць нешта. Ох, які жорсткі звер чалавек. Крывёю, плоццю, дыханнем іншых. Забіваць, каб жыць, якая лухта, якое кола безвыходнае. Клічам да дабрыні. Як можам вырасці да сонца, калі прыкутыя забойствам да зямлі? Шырокія шэрыя вочы ліхаманкава гарэлі. Нават не дзеля тых, каго забіваем. Дзеля сябе. Бо не можа быць чалавекам той, хто забіў. Таму, каго забілі лёгка, а вось той, хто забіў. Заплюшчыла вочы. А потым прыходзіць расплаты для нас. Прыходзіць і вяжа па руках, кідае на спіну. Голас стаў раптам цвёрды. Не. Я пайду адсюль не так. Перамагчы. Нешта такое мяцежнае было ў голасе маці, што ён раптам кінуўся да шторы і са звонам рассунуў яе. Аблічча было жывое толькі пры ружовым святле свечкі. Акрамя вачэй ды дзвюх ліхаманкавых плям на шчоках, жывога ў ім не было нічога.
Што? Амаль крыкнуў ён. Нічога. Проста я 15 дзён нічога не ела. Халадзеючы, ён раптам зразумеў, чаму шторы, чаму свечка, чаму яна тады павесялела і стала роўная да ўсіх і ўсяго. Ма! Кінуўся ён да дзвярэй. Стой! Ціха сказала яна. Дзеля мяне пачакай. Ну, Вочы былі такія пагрозлівыя, што ён спыніўся. я павінна сказаць. Праз 5 хвілін пойдзеш. Ну, хадзі сюды. Дзеля памяці бацькі. Ён сеў ля яе. Яна ўзяла яго за руку. Слухай, няхай нават позна. Ведаеш, як я пакінула есці, мне стала лёгка. Упершыню ў жыцці. Я нікому не вінная. Але гэта смерць, мама. Так, гэта зачараванае кола. Дарогі, каб вырвацца, чалавеку не дадзена. Або знікай, або забівай. Вар'яцкая прыдумка. І таму мы асуджаныя. Няма выйсця. Мама. Яна трымала яго руку, але нагою ён непрыкметна націскаў на пласцінку начной санеткі ля яе ложка. Націскаў, націскаў, націскаў. Сэрца амаль не білася. Я ляжала без рухаў, каб даўжэй думаць, доўга думаць. І вось. Ён ціснуў пласцінку санеткі. Ціснуў, ціснуў. Ніхто не ішоў. І ў адчаі ад гэтага ён спытаў: «Нашто? Нашто ты гэта зрабіла?» Ты даруеш мне. Ты астанешся моцны, бо ў цябе вялікая высакародная мэта. А я заўсёды была непрыдатная. Цень і ўсё. Алесь фізічна адчуваў, як павінен калаціцца званок у пакоі Анешкі. Божа, толькі б хутчэй прыйшлі. Нашто? Нашто? Я была прыдатная толькі на гэта. Узбунтавацца. Пакараць сябе за ўсіх. Вочы яе лавілі ягоныя вочы. Можа, хоць па кроплі маёй крыві Бог пакладзе на астатніх і даруе ім. Не ведаюць, бо што робяць. Голас раптам стаў амаль пагрозлівы. І ён таксама. Прыкуць такі дух да быдлячай абалонкі. Як ён мог? Жэрці, як жывёлы, адкідаць, як жывёлы, раджаць дзяцей, як жывёлы. І любіць іх за тое, што забіваюць. Уф, дрэнь! Хіба вінаваты людзі? Калі ў помыслах сваіх ім бы жывіцца святлом. І ўсё ж я выпрасіла. Выпрасіла дараванне. Ён націскаў і націскаў пласцінку. Ды што яны аглухлі там усе ці не? Нашто ты так? Нашто? Не маем права. І мне страшэнна шкада вас. Бацькі, вацака і асабліва цябе. Ты ўразлівы, тонкі. Ведаю, не маем права і шкада. Можа, гэтымі днямі я выкуплю права на вас, і вы атрымаеце магчымасць неяк жыць на зямлі, не несці адказнасць за агульную віну. Варухнулася. Трэба было давесці. І за тое, што я сваячка Кроера, і за ўсіх чыста людзей, і за яго, беднага, і за сябе. Трэба было давесці, што мы не забойцы, што мы ад адчаю жывём жыццём другіх, хоць некаму ўзбунтавацца, каб ведалі, што гэта нам крайняя пакута, што людзі думаюць над гэтым. Здаецца, пачыналася трызненне. Вочы глядзелі вышэй яго. Я яго страшэнна кахала. Дай Бог, каб цябе так.
Дрыжучы, ён схіліўся да яе. Яна дакранулася вуснамі да яго вачэй. Ты панясеш мае вочы далей. З вялікім, з апошнім высілкам дакранулася да яго рукі. Абяцай мне. Абяцай, што ніколі, бяскрайняй, бессмяротнай патрэбы не адбярэш жыцця ў жывога. Ён кіўнуў галавой. І тады яна, нібы вычарпаўшы ўсе сілы, апусціла плечы. Апусціліся і веі, цяпер спакойныя. На павеках ляжаў блакітны цень. Не памятаючы сябе, ён кінуўся ўніз. «Людзі! Лекара! Людзі! Людзі!» Але яшчэ раней, чым прыбеглі людзі і лекар, у пані Антаніды пачалася агонія. Дзіўная, спакойная агонія, падобная на згасанне лампады, у якой усё выгарала датла. Дзед, што прыехаў пазней, нечакана разам з кірдуном удзёрся ў пакой. І толькі ўдвух з вялікай напругай яны выдралі пісталет з яго збялелай рукі. Яны сядзелі ўдвух у пакоі дзеда. Ён заўсёды спыняўся ў ім, калі прыязджаў у Загоршчыну. Алесь трохі адышоў, так і не выплакаўшыся. Дзед, ва ўсякім разе, больш не баяўся за яго. Так яны і сядзелі пад адным агульным горам, вельмі стары ды малады. А паміж імі стаяла пляшка кмяноўкі ды запыленая быў фуфайцы бутэлька віна. «Ведаю, і для цябе занадта. Так вось, за некалькі тыдняў. Але ты, чалавек, стой, зачапіся і стой. Ды і мяне, старога эгацыста, пашкадуй. Я, Алесь, сапраўды стары. Перад табой будучыня, свае дзеці, а перада мной магіла. І дзяцей маіх няма. Адны самотныя ў вялікім доме. Ты яшчэ пусціш карэнне. А я, як старая таполя, што выпусціла парасткі, а іх пасціналі. А на новыя сілы няма. Адзін астаўся, да і той. Адзін ты ў мяне. Сохну я, як дрэва, абсечанае ды абгарэлае. Ты мяне пашкадуй. Я не буду, дзеду. Але не дарую я сабе. Як мог так паглыбіцца ў сваё, не заўважыць? Кожную вясну і восень заўсёды гэта так было, што яна зачынялася, ніхто не мог бачыць, але ўсё адно, як я мог дапусціць? Не памагло б. Наліваў дзед яму віна, а сабе кмяноўкі. Яна ўсё адно зрабіла б гэта. Параненае сумленне, сыне. Дзед маўчаў. Што ён мог сказаць? Ён картаваў думкі. Нейкае зусім цёмнае, нібы асенняе было неба над паркам. За акном месяц шалёны імчаўся над нерухомымі гмахамі аблокаў. Лягчэй за ўсё скончыць так. Але людзям трэба ісці, каб жыць. Жыццё — даброта. Найвялікшая даброта, якая дадзена кожнаму, нягледзячы на ўвесь боль. Дзед не заўважаў, што супярэчыць сам сабе. Ён проста казаў простыя думкі, як усе людзі. Можа, якая і суцешыць, каб жыць. Асабліва тым, што самі і кідаюць зерне, што даюць яму расці,
што змагаюцца за каласы, іначай нівы заглушыла б пустазелле. Што зробіш? Трава лепей адрастае, калі яе косяць. Вежа пакутліва разам з унукам шукаў і не знаходзіў выхаду. Алесь сціснуў галаву. Але як жа яна сказала? Жывёльная абалонка. Калі ў помыслах сваіх людзям бы жывіцца святлом. Стары раптам пасунуў да яго руку па сталешніцы. Як? Алесь непаразумела ўбачыў, што ў вачах дзеда загарэўся агеньчык і паўтарыў. Калі ў помыслах сваіх людзям бы жывіцца святлом. Мілы, сказаў дзед. Можа, тут? Ён зноў наліў і задумаўся. Выпі, сыне. Я доўга жыў. Мяне назвалі б вар'ятам, калі б я сказаў, ну хоць бы пра катлы на цукроўні. Прэс круцілі рукамі. А, лухта. Думка дзеда кідалася ў прыцемках. Вось парастак бульбы ў склепе. Жоўты, бледны. Ці цыбуля таксама жоўты, без смаку. А пакладі цыбуліну без зямлі, без вады на акно. Парасткі стануць зялёныя, з'явіцца аднекуль горыч. Значыць, ёсць жа нешта ў святле. То няўжо мы дурней за цыбуліну? І сапраўды, навучымся з часам рабіць хлеб з сонца. І людзі стануць жывіцца святлом. З часам, горка сказаў Алесь. Затое назаўсёды. І стане добра, як літасць ад страты і смерці. Спачатку людзям, потым жывёлам, потым раслінам. Хадзіце сабе, смейцеся. Бегайце сабе, скачыце, лётайце, слаўце жыццё. Каласіцеся сабе, зелянейце. Днесь усім дараванне жыцця. Вочы вежы мякка свяціліся з-пад суровых павек. А ты, чалавек, стой, стой, не падай. За ўсіх стой. Спачатку за людзей, потым за ўсіх, хто дыхае і шуміць. Доўга яшчэ стаяць, крывава. А ты стой. Нават пры сваёй прынізлівай жывёльнасці стой. Жывёла, а стаіш. За гэта з цябе усе грахі ды на святасць вялікую. Месяц імчаўся між непарушных хмар. Сосны на доўгай кручы бачыў? Спытаў дзед. Алесь успомніў. Імклівы, дрыготкі, як страла ў палёце Дняпро. Доўгае, з вярсту і высокае сажняў у 50 урвішча. Крывава-чырвоная гліна. І на строме, карэннямі ўгору і свежымі шатамі ўніз, сосны. Вісяць, бітыя, страшна скарлючаныя, перавітыя, непрыступныя, самотныя. Няскораныя ў сваім жаданні жыць там, дзе не здолеў і не захацеў жыць ніхто. Але дык гэта мы. Слабая абарвецца. Усякае іншае абарвалася б. Акрамя нас. І ўсё. Да апошняга каменя запомні. Праз некалькі дзён побач з магілай пана Юрыя паявіўся другі курган, які месяцам пазней
аброс зялёнай травой. Басак Яроцкі адразу з пахавання ўзяў Алеся да сябе, не даўшы нават вярнуцца ў апусцелы дом. Няма чаго табе там рабіць. Я, можа, да деда, дзядзька Пятро. Пастрыжны яшчэ больш пачырванеў. Вы там мудрагеліць будзеце, а табе зараз тая мудрасць. І дзядзька выразна кашлянуў, адным выглядам лепш за ўсякія словы паказаўшы, як менавіта зараз патрэбна Алесю тая мудрасць. Ехалі конна па раскіслай зямлі. Вясна пазнілася, і толькі зрэдку між хмар праглядаў гарачы, малады, сіні шматок неба. Сорам! Кароткія вусы дзядзькі варушыліся. З самага пастрыжэння запрашаў да сябе. Хай сабе гэтых розных там, паўтру праснуўшись, няма. Я табе не імператрыца Анна, я салдат. Паўтру праснуўшись, была улюбёная страва імператрыцы Анны. Рабілася яна з бычыных вачэй, і дзядзька заўсёды ўжываў гэтую назву, калі казаў аб разнасолах і прысмаках сапсаванага густу. Жаруць, як не ў сябе, ды каровы ў карунках, а самі і ў ложку цёмныя, як рыдлёўка. Сорамна-с! Басак Яроцкі гаварыў са слова «ерам» толькі два свае улюбёныя словы — добра і сорамна. Добра не заўсёды, але сорамна заўсёды як сорамна-с, і ніколі ў жыцці як проста сорамна. Каўказская звычка. Дзядзькава бурка, на якую на ўсе вочы глядзелі хлапчукі наваколля, пахла тытунём, як і парадны мундзір. Гэта была вопратка толькі на самыя важныя выпадкі жыцця. Ладны і сівы, ён ехаў на сваім коніку проста, як ездзіў, напэўна, і пад кулямі. Алесь быў удзячны пастрыжному, які не дазволіў яму зайсці ў апусцелы палац. Усё разумеў стары. Сказаць часам не мог, але разумеў усё. Дзіцячыя сінія вочы без прыжмуру проста глядзяць на неба. Бачыш, жаўрук, як на ніцы. Ты не ведаеш, Алесь, дзе яны начамі хаваюцца? Марозіць жа начамі. Я ляжанку кожны вечар палю на старыя косці. Люблю агонь. Здаецца, чым утапіцца, то лепей бы ў агні. То не ведаеш, дзе? Дастаў куртатую трубачку капшук і запіпчыў. Тромб адварочваў храпу ад тытунёвага дыму і касіўся на басак Яроцкага разумным вокам. Гаспадар не курыў. Што за тытунь такі прыемны, дзядзька? Ты што, лічыш толькі багатыру прыемны тытунь курыць? Усміхнуўся дзядзька. Выкручваемся і мы, ды яшчэ як. Дарагое жыццё, яно у дурняў бывае. Не, сапраўды. Тытунь харошы, гэта праўда, турэцкі. Але нават самы танны тытунь, які мы, бывала, курылі там, калі армянін не прыедзе, можна зрабіць, ого! На твары ў Пятра была раскоша. Да мяне, бывала, усе бягуць. У Яроцкага запасы старога. Яроцкі заўсёды збераже, хоць не скнара. І не ведаюць, што я нават з карэньчыкаў магу табе такую кабу гавану, ён так і сказаў, завярнуць, што тамтэйшыя індусы 7 вёрст будуць за канём бегчы ды нюхаць. Індзейцы, дзядзька. Ну, індзейцы. А ўжо з сапраўдным тытунцом, то я табе скажу, і вежа такога не нюхаў. Што я магу зрабіць? Як? А звычайна. Хатні тытунь, вядома, даглядзі як след.
Гэта грунт. А потым рыхтуйся, каб у гавану рабіць. Яроцкі піпчыў, быццам ладан і смірну курыў невядомаму богу. Чакай, пакуль зацвіце белы баркун. Не тая жоўтая падла, што ў засуш палій катуе, а ягоны белы брат. Сачы, каб пчолы палёталі сама больш дзень, каб лішне не выпілі мёду. Збяры кветкі асцярожненька, ачысці і сушы не на сонцы, пад ветрыкам, але хутка. А высушаныя мяшай з тытунём. Спачатку нямнога, бо звыкнуць трэба, бо гэта курыць, як у кветках заснуць. І сон, і лёгкасць, і думкі прыходзяць адчайныя. Нібы кожную хвіліну ты з персідскай царэўнай можаш ажаніцца ды пляваць на ўвесь свет. Дурман? Не, проста бясшкодны мёд. Так проста? Хе-хе, сказаў Яроцкі. Бачыш, што ў капшуку на дне? Ну, камяк нейкі. Гэта вераснёвы жоўты Антон, парэзаны, ды ў сітаватую тканіну загорнуты. Панюхай. З капшука павеяла харошым тытунём, мядовым летнім полем, асеннімі садамі, калі арандатары копамі прадаюць яблыкі і яшчэ чымсьці. А гэта? Спытаў Алесь. Якое прыемнае, як запушчаны сад у чэрвені. А гэта другое, аб чым хацеў сказаць. Ружы не ў кожнага ёсць, то шыпшыны ў поўнай квецені набяры, падсушы, ды мяшэчак у скрынку з тытунцом і пакладзі. Вымах, дзядзька. Я шмат такога ведаю. Дарэмна ты не прыязджаў. Простасць табе патрэбна, чалавечае, хлопец. Звычайнае, шэрае, сваё. Хай неразумнае, парэпанае, але сваё. Як продкі жылі, былі багатыя, а на мулкім спалі. Ды і не чужы ты мне, дзяцей у мяне няма. Усё вайнішча гэта. А нажніцы твае, пастрыжныя, срэбныя, і дагэтуль на сценцы вісяць. Побач з лістом з асабістай мне падзякай Ярмолава Аляксея Пятровіча. Мы тады, каптэнармус выпадковы, 4 салдаты ды я 5 дзён перавал супраць лезгінцаў трымалі. І назву ўжо таго перавалу забыў, а дагэтуль, як успомню, вішчаць ды галёкаюць. Ну, сэрца падае, няма куды дзецца. Вам колькі ж год, дзядзька? Не так ужо і многа. Нарадзіўся я цераз 3 гады пасля смерці імператара Паўла. Значыцца, вось, 55 мне. А туды я трапіў маладзён 16 год. Афіцэры, бывала, піць ды ў карты, а мне матуля многа прыслаць не магла, ды і прагуляўся б я, а з салдацкай казны пазычаць. Гэта Бога забыць трэба. Ды і не цікава гэта мне. То я ўперса куплю. Па-нашаму, не ведаю, як табе і растлумачыць. Але вязкая такая, дрыжыць, як наша студзіна, але не з мяса, а з дыннага, здаецца, соку, ды цукрам абсыпаная. Словам, рахат-лукум. Ды сяджу, ды зубы ў мяне бы ў смале вязнуць, а сам гляджу на горы. І здаецца мне, нібы зусім яны не з каменя, а з блакітнага вэлюму і лёгкія, аж пустыя знутры, як шатры. Вось-вось палятуць. Пасуровеў злёгку. Толькі спачатку яны такія і былі. Ну і як вы там? 7 год быў у асобным каўказскім корпусе пры Аляксею Пятровічу, доўгія яму гады.
жывы яшчэ. Пакрыўдзілі яго, а мужык, які быў, леў, баяліся яго вярхі. Чуткі сярод салдат хадзілі, абы закалат, а мы ўжо яго на штыках данясем да трона. Як на штыках? А так, штыкі ў парусіну, ды на плечы. А на парусіне генерал, каб вышэй, а вакол салдаты ды сцяганосец. Мяне ён помніў, хоць і не дужа адзначаў. Не цярпеў ён гэтых дрындушак ні на сабе, ні на іншых, і правільна. Вайна вайною, а дрындушкі салдату не за літасцевае самарыцянства даюць. Ганарыцца тут няма чым. Прысяга, вядома, іначай кожнаму салдату праз 25 год не чыстую, а галаву сячы б трэба. То Алексей Пятрович гэта разумеў. Не тое, што Паскевіч. Той за Эрывань ды Арзрум мне таксама ліст ды зброю, кінжал ды асабістую шаблю ды крыж. А я гэта ўсё ў скрыні трымаю. Выбіў люльку, крэкнуў, нібы глынуўшы чарку. Пасля праваяваў я год з лішнім з Паскевічам Іванам Фёдоровичам. 8 год было ўжо маёй службы. Адзначыў ён мяне пасля таго, як мы крэпасць бралі. Як бо яна. І гэта забыў. Але пакрыўдзіў ён мяне там моцна. Шпуры, кажа, трэба весці ды ўзрываць. А я яму, дазвольце сказаць, не трэба гэтага. Прыдатная крэпасць, нам спатрэбіцца. Войска многа, пакіньце яе ў абцугах ды з морам яе, шкада крыві. А ён, вы баіцёся, здаецца? Графства дурное. За такія словы дурніла салдат, дзе і не трэба, на смерць ідзе. Яроцкі казаў глуха і спакойна, нібы аб тым, як яны учора паабедалі. Я пайшоў, ды пакуль яны там валтузіліся з падкопам, самавольна тую крэпасць узяў. Давялося яму на свечку папляваць, а порах здаць у цейгаус на рабунак. Зразумеў, што пакрыўдзіў мяне. Як наведвае наш полк, то не аб мяне, каб не спытаць, як жывеш, зямляк. Ды і па імі, па бацьку. Усміхнуўся. І вось хоць што кажы, хоць і наш, беларус, а не любіў я яго, нябожчыка, і тады, і цяпер. І не за палякаў, што ён з імі ўчыніў. Гэта прысяга. І хто Богу не вінаваты, а так проста. Слізкі быў чалавек, царадворац. Душа, здаецца, на розхрыст, а сам хітры, як лін. Коні ступалі па падсыхаючай зямлі. Жаўрук, як на гумцы, торгаўся між небам і зямлёй. Тут матуля памерла. З'ездзіў сюды, абсадзіў магілку. Пуста, тужліва. І паловы водпуску не адбыў. Назад. Тут трапіў я на лінію. Па крэпасцях. Чачня. 9 год на лініі. Быў я ўжо капітан. 30 год мне было. І 14 год я служыў, калі стаў над Дагестанам і Чачнёю Шаміль. Па-нашаму, ці то цар, ці то мітрапаліт, па-іхняму імам. І маць нашых, значыцца, пастаўлены. Ну і тут пачалося, божа мой, б'юцца людзі, паляць, рэжуць. Сінія вочы Яроцкага пацямнелі. Хрыплаваты бас прыглух. З генералам Галафеевым у Чачню хадзіў. Лік сутычкам згубіў. Крывішча лілася. У 49 годзе мне было 45, а праслужыў я 29 год. Зранены ўвесь, як стары воўк.
Пайшоў я ў чыстую з пенсіяй ды з чынам маёра. Хутка жылі людзі, хутка зношваліся. Ды і я вырашыў, хопіць, трэба і пажыць. Выслужыць многа я больш не мог. Служылі з нашых адзінкі, сувязяў няма. Ведаў асаблівых таксама няма. Далей служыць не было сэнсу. А такіх армейцаў было там 300 беркаўцаў, ды яшчэ напарстак. А смеласць? Не быў я смелы, ніколі не быў. А нават каб і быў, то сярод нас, кіслай шэрсці, смялейшых за мяне было б, як да тыфліса зарыванне ракам ставіць. Ды я і ўзрадаваўся чыстай. Шчыра кажучы, непамысна мне на душы стала. Дзядзька зноў закурыў. Залілі мы гэтыя сінія горы чалавечай крывёй. Горш за іх дзікуны ды свалота беспардонная. Воінаў што, джигітаў, што паклалі за гэтыя 29 год. Дык яшчэ ж пасля мяне 10 год мінула, а ўсё ваюем. Маленькіх не можам адолець. А шкада людзей. Дзікія яны і галаварэзы, але справядлівыя. І сябры верныя. Гляджу, лепей мне з імі ляпёшкі есці, чым... ды што там. Піпчыў. Сорам нас. Азарство адно, як мой дзяншчык казаў. Мала таго, што спаляць гэтыя іхнія саклі, дык яшчэ неадменна знойдзецца задніца, ды ў вадаём іхні. А яны людзі грэблівыя, чыстыя людзі. Яны нават там абыходзяцца са збанам вады. Рукі і твар мыюць 5 разоў на дзень, не раўнуючы, як мы. А я табе скажу, такіх чыстаплотных, як мы, гэта яшчэ пашукаць. Немец не такі, ангелец не такі. Ну вось і гэтыя такія. Я з імі мірыўся, яны мяне нават паважалі, мірныя. Кажу ім, баранаў адганіце, войска пройдзе. Ведаю, з імі па-добраму, каб не галелі, то і яны нямірным не скажуць. А ў мяне і сярод тых былі сябры. Ды якія? Сам Граза Мехмед Хаджа, чачэнец быў. Мамакай Абрэк, Муса Інгуш, Ахмед Бек. Дзядзька ціхутка зацягнуў гартанную песню. Гэта па-іхняму. Азначае, мы, маўляў, нарадзіліся ў ноч, калі ваўчыха прывяла шчанюкоў. Мы атрымалі імя, калі рыкаў на ўсходзе сонца барс. А смелыя мы сталі ў гарах, дзе лавіны вісяць над галавою, як смерць. Праклён гэтым князям, яны калматыя і бурыя сабакі. Як дажывём да вясны, крывёю іх прымусім ссаць. Развёў рукамі. Ну вось, і скажы ты, на што? Скалы гэтыя бедныя спатрэбіліся. Сваёй зямлі мала. У гэтых чыстенькіх белых пакоях разам з Алесем жылі спакой і мір. Жылі ўжо 8-й дзень. Абкружаныя садам 10 пакояў пад зялёнай ад моху гонтавай страхой. Нізенькія вокны, абведзеныя сінім, вясёлкавыя ад старасці кафлі напаленых грубак, печка на кухні, размаляваная паяском, дзяўчаты з каромысламі і коннікі. Дзверы не толькі прамавугольныя, але сям-там для прыгажосці і разнастайнасці з паўкруглым верхнім вушаком. Не паленаваліся парыць і гнуць тоўстую дубовую плаху. Дваровыя будыніны трохі наводдаль. Сад шуміць уначы. Кніг амаль няма. Акрамя усюдыіснага завальні, пары паляўнічых кніг, дудара беларускага, ды яшчэ календароў,
з 849 года. На падлозе, вылізанай да жаўцізны, дзе густа ваўчыныя шкуры, а дзе і самаробныя хаднікі. На стенках прывезеныя дываны. Адзінае багацце вісела на іх — зброя. Дзіўнай прыгажосці каўказскія шашкі, пісталеты, фіцільныя і крамянёвыя, аздобленыя срэбрам стрэльбы. Дзядзька пасяліў яго ва ўласнай вялікай халасцяцкай. Тыя ж дываны, тая ж зброя. Ніякіх ложкаў, толькі 2 ляжанкі ля сцен, а на іх кілімы. Накрывацца футрам, каб было цяплей. Вялізны медны рукамыйнік, араб на гадзінніку варочае маціцовымі вачыма. Ды яшчэ столік, ды на ім віно і закуска, калі ўначы зойдзецца жывот з голаду. І дзіўна, нягледзячы на тое, што ў Загоршчыне і вежы такога не было, што елі ў дзядзькі пад завязку, ён і сапраўды цяпер адчуваў кожную ноч голад. Кожны вечар лазня, брат, а лазня ў мяне адмысловая. Лазня была сапраўды адмысловая. Адзіны новы будынак фальварка, наводдаль за плотам. Старая згарэла 3 гады назад. Не тое, каб агнём, а проста так ужо напалілі. Такі быў у ёй мятны ды густы дух з парай, што яна ціха сабе сатлела за ноч, не вытрывала. Прыйшлі раніцай, а лазні няма. І я па суседстве з табою. Ты, калі хочаш, дзвярэй на ноч не зачыняй. Унь табе з ляжанкі печка ў калідоры відаць. На світанні яе запаляць. Не ведаю, як ты, а я люблю раніцай. Яшчэ ў цемры прачнуцца, ды трохі пакачацца пад футрам. Гледзячы на агонь, ды слухаючы, як гудзе. Алесь прачынаўся ў цемры пад гуд і ззянне полымя. Ляжаў, думаў. Снедалі, дзядзька ішоў па справах. Алесь у пушчу, дзе ўжо сінелі пралескі, або да Дняпра, што спачатку з гарматным гулам крышыў лёд, потым імчаў яго, грувасцячы і зноў бурачы замкі скрых, а потым шырока разліваўся, нібы хацеў захапіць у сваё ўлонне як найбольш неба. У пушчы, па котлішчах, асцярожна, каб, крый Божа, не набраць пяску, зразаў у кошык смарчкі. Гэта было ціхмянае, добрае паляванне. Вяртаўся позна у прыцемак. Прытомлены сабака бег наперадзе, і калі азіраўся, вочы яго за 15 сажняў свяціліся чырванаватым святлом. Дзядзька ўжо чакаў. Дастаў з гарлачоў яблыкі, не салёныя і не мочаныя, а сакрэт кухаркі, як быццам свежыя і толькі залітыя адной халоднай вадой і таму асабліва сакавітыя ад яе. Аднак гэта была не проста вада і не расол, а нешта зусім іншае. Нібы ў ваду налілі яблычнага соку, кіславата-саладкаватае, з пахам свежага яблыка. На пахмелле за вушы не адцягнеш. Перад сном, калі Алесь ужо ляжаў, людзі прыносілі 3-4 велізарныя ахапкі саломы і клалі на падлогу пры ляжанцы. Прыходзіў дзядзька пагаманіць з гадзіну перад сном. Набіваў ляжанку саломай, пакідаючы доўгую павесму, што злучала салому ў печцы з саломай на падлозе. Закурваў куртатую люлечку, падпальваў салому ў ляжанцы і, седзячы на зэдліку перад агнём, здаецца, павольна, але спрытна, нідзе не абрываючы, цягнуў і цягнуў салому са стажка ў агонь. Нібы нітку з кужалю на ручной прасніцы. Толькі замест верацяна круціўся ля ягонай правай рукі неўтаймаваны жоўты агонь.
Не па-нашаму, вядома, казаў дзядзька. Людзі аж дзівяцца. Але прывык на поўдні, ды і праца рукам. Водсветы рабілі яго твар медным, а вусы рыжаватымі. Цягнулася і цягнулася ў агонь, дрымотна шалахцела, не абрываючыся, залацістая саламяная пасма. «Ваявалі», — казаў дзядзька. «І вайна ж тады падлючая была. Выходзім палком, адрэжам кавалак лесу, расставім пасты, каб не стралялі па воінах, ды і выпляжым увесь лес. Усё чыста, акрамя ажыны. А потым у суш прыйдзем ды спалім. Дзікі ўцякаюць, фазаны бедныя лятуць, ды, глядзіш, нейкі гарыць на ляту. Так, спалім на гэты раз і з ажынай. Прасекі вядзём, заложнікаў бяром». Цягнулася салома ў агонь. Сухое цела колішніх каласоў. А гульго яшчэ раней узялі. Каторы раз успамінаў дзядзька каўказскія прыгоды. Шаміль тады ў даргу ўцёк. І пачалася вось такая вайна. Цяпер ёй толькі канец надыходзіць. Кажуць, акружылі нібыта і мама ў гунібе. А тады і канца гэтаму не прадбачылася. Пайшлі мы з галафееўскай экспедыцыяй на Чачню. Жыхары ўцякаюць, быдла крычыць. Словам, калі прыходзіць на бегу аул, пуста там. Адны старыя ды куры. А то і старых няма, адны куры. Тут ужо казакаў за рукі трымай. А калі аул блізка, і там у кагосьці з казакаў кунак ёсць, казакі салдат трымаюць. Вайна, вядома. Назавём для прыкладу 3 аулы: вялікі, малы, сярэдні Хунзах. Гэта я назвы зараз прыдумаў, для прыкладу. То вайна прыблізна такая будзе, па данясеннях. Узялі аул, малы Хунзах. Жыхароў перабілі, курэй злавілі і з'елі, саклі спалілі, мячэць загадзілі. Узялі сярэдні Хунзах. Мячэць запаскудзілі, саклі спалілі, пералавілі і з'елі курэй. Узялі аул, вялікі Хунзах. Курэй пералавілі і з'елі, мячэць загадзілі, саклі спалілі. Паўсюль, як бачыш, аднолькава. Усёй розніцы, што спачатку, а што потым. Ды яшчэ малому Хунзаху разам з жыхарамі дасталася, бо ніжэй па гары ляжаў. Старыя салдаты і афіцэры гэтым грэбавалі. Ну а шчанюкам, вядома, прывабна. Начальства загадвае, ягоны адказ: «Крушы, хлопцы!» Ды і гонар. То яго на стайні дзерлі або, скажам, да скарбніка на абед не запрашалі. А тут перад ім зямля гарыць. З той прычыны, што вайна не вайна была, звярэлі людзі, і ўжо як дойдзе да кінжалаў і куль, то трымай іх толькі. Але рэдка сапраўдная справа была. Аднойчы пайшлі лес сячы, і раптам напад. Дзень біліся. Рэчка там такая ёсць. Назвы не нашы, то забыў. Валерка, Валетка, Валерык. Глядзі, правільна. Адкуль ведаеш? Вершы такія ёсць. Лермантаў напісаў. Дзядзька на хвіліну адарваўся ад сваёй пражы, каб паскрэпці падбароддзе. А генчык, нібы толькі таго чакаючы, папоўз з печы да стажка. Куды? Дзядзька, спаймаўшы яго, запхнуў назад. А ну, хадзі да сваіх. Ведаў аднаго. І якраз у гэты час на валярцы і пры экспедыцыі. То гэта ж вялікі чалавек, дзядзька. Паэт? Ці паэт, не ведаю, а што паручнік, добра помню. Афіцэр быў неблагі, толькі свавольны і непаслухмяны. Не хацеў у экспедыцыі ваяваць.
Сэрца, значыцца, яму не дазваляла, каб загадвалі. Можа, гэта не той? Міхал? Міхал Юр'евіч, правільна. Ах, чорт! Дядька нібы адразу вырас у вачах Загорскага. Трэба ж думаць, каго бачыў. І гаварылі вы з ім? Чаму ж не гаварыць, калі трапіцца? Што ён, турак? Мы з ім і паляваць хадзілі, і чаёк з ім ганялі. Я там ад кавы нашай адвык, усё чаёк ды чаёк. Выключна мы з ім чай умелі рабіць. Сакрэты былі розныя. Ён свой у аднаго сябра выпытаў. Забілі яго потым пад Грознай крэпасцю. Па-дурному зусім. А мне мой сакрэт дарам дастаўся. Хочаш, каб кава або чай добрыя былі? Кладзі як мага больш і таго, і другога. Раскажыце, дядька, які ён быў? Які? Звычайны. Вочы, ды нос, ды дзве рукі. Несамавіты такі. Ногі крываватыя, нібы дзіцём на рахіт хварэў. Звычайны армейскі афіцэр, толькі што багаты. Аб чым гаварылі хаця? Помню, я, думаеш, пра што з кожным афіцэрам гаварыў? Эх, дядька, дядька, падумаў сам сабе Алесь, пашанцавала табе, а ты... Ледзь не плюнуў з прыкрасці, але потым падумаў, што віны басак Яроцкага тут няма. Звёў лёс са звычайным армейскім афіцэрам, якіх Пятро сапраўды бачыў сотні. Хто адрозніць пад шэрым сукном адно сэрца ад другога? Гэх, людзі, і сапраўды сорам нас. Помню толькі, што незвычайнай храбрасці быў чалавек. Такі галаварэз. Нашто ўжо тыя басурманы, а ён і іх перабасурманіў. Набраў сабе добраахвотнікаў, такія жа дарвігаловы, як ён, ды і пайшоў гуляць. Сам у чырвонай сародцы, у бяшмеце, конь пад ім белы. Што ты думаеш, на такое паглядзеўшы, ды жыццём не рызыкаваць, гэта нельга. Вельмі проста і з розуму з'ехаць або запіць да апошняга салдацкага крыжа, ды забыцца, хто ты ёсць, чалавек. Засмяяўся. Мы з ім і ў крэпасцях на лініі стаялі. Гэта толькі кажуць, што вайна, вайна. А на самай справе вайна — гэта нудота, асабліва ў крэпасці. Рэдка вясёлае здарыцца. Быў я некаторы час камендантам крэпасці Шатой. Адна назва, што крэпасць. Вал, ды заплот, ды сям-там глінабітны мур. Ну, аднак у мяне салдаты ды некалькі гармат. Вось аднойчы стаю на муры, аж бачу пыл на дарозе, ляціць коннік. Абадраны такі джигіт. Буркаю нешта прыкрыў. Падлятае пад браму. «Іван, адчыняй!» «Чаго табе трэба? Адчыняй! Прапаў зусім, калі не адчыніш!» Зноў засмяяўся. «Ды што табе тут конча трэба?» — пытаю. Той як узаўецца, вочы бандыцкія, жаласныя. У горле аж клякоча. «Адчыні, шайтан! Марушка карабчыў!» А гэта ў яго, значыць, грошай не было, то ён сабе дзеўку, жонку ўзяў ды ўкраў. Добра. Пусціў я яго. Ён дзякаваў. І дзеўка кланяецца. А зброю я ў яго ўсё ж забраў. Ведаю, чым гэта канчаецца. Даў яму з дзеўкай пустую халупу. Думаю, паспрабуйце знайсці. А калі і знойдзеце, позна будзе. Сам пайшоў чай піць. І 2 кубкаў не выпіў, кліча салдат. «Ідзіце на муры, ваше высакароддзе». Іду. Бачу, перад брамай чалавек 50 на конях, усе са стрэльбамі. Ну, думаю, купіў сабе клопату з-за чужога вяселля. Гэта ж калі яны зараз іншых падымуць. Гарэць мне тады ясным гарам. Наперадзе коннікаў чачэн.
Нос быў ястраба, барада рыжая, як ты скажы, ён яе назнарок пафарбаваў. Вочы бандыцкія, і папаха белым абкружана. Хаджа. Іван, адчыняй, злодзей у цябе. Карабчыў маю дачку, мы яго зараз рэзаць будзем. А я яму: ты ў сваім доме дасі кагосьці рэзаць. Вось, а тут мой дом. Я ў сваім доме зладзеяў не прымаю. То што, кажу, ніводны з тваіх гасцей па баранту зацерак не хадзіў. Некалькі чалавек засмяяліся. Потым рыжы кажа: пусці мяне аднаго. Ну, адзін, падумаў я, нічога не зробіць, ды і позна. Ідзі, кажу, толькі астатнія хай ад'едуць, а ты зброю пакладзі. Рыжы кажа: кінжал адзін пакінь, Іван. Ну вось, не стаў я рыжага абражаць, пусціў. Ідзе той, вачыма толькі па баках зыркае. І як яго хто вядзе, проста да той мазанкі. Ну, думаю, пачнецца зараз. І салдаты глядзяць, відовішча. Ды толькі ён гэтага відовішча ім не зрабіў. Таксама і ў яго гонар. Вочы Яроцкага смяяліся. Узяў кінжал, ды як кінуў у дзверы, зубы ашчэрыўшы, аж той дюймы на 4 упяўся. Толькі і сказаў: гых! Зразумеў, што позна, але злосць сарваў. Ды яшчэ нібы сказаў гэтым ударам: узяў ты маю дачку, то най кінжал, падавіся. А праз некалькі дзён памірыліся. Такая гулянка перад крэпасцю была, любата. І мяне частавалі, як пасаджонага бацьку. Памаўчаў. Гэта прыемна ўспомніць, а астатняе хлусня. Народ, галоўнае, харошы. Нельга мне было таго джигіта не пусціць. Ну што, ну зарэзалі б. Мала зарэзалі людзей. Мала іх і так рэзалі, каб яшчэ за каханне. Ведаеш, як па-іхняму каханае будзе. Хьёме, чуеш, як падыхаў. О! Дядька ішоў спаць, а Алесь ляжаў без святла і глядзеў, як у калідоры кідаецца ў печцы агонь. Домік у садзе, простыя людзі, простыя словы і ўспаміны, простыя спевы жанчыну людской. Часаў ён сошкі з маіх белых плеч, віў ён вяроўкі з маіх русых кос, пускаў ручаінкі з маіх дробных слёз. І ён яшчэ больш разумеў пасля гэтых дзён усё ў прастаце, усё ў блізкасці да гэтых. Ім цяжка, трэба быць з імі. Печка, дровы, водсветы агню. І ўвогуле, каму было добра жыць на гэтай зямлі? Усё, здавалася, ёсць, а баліць душа. Твары плылі перад ім. Пан Юры, маці, Раўбіч. Чаму такія няшчасныя людзі? Дядька, Лермантаў, Чаркесы, Шаўчэнка, Кастусь, Малахоўскі, Віктар, Чорны война. Чаму такая няшчасная зямля? І вакол няшчасная, і асабліва тут няшчасная. Скакаў у цемры агонь. І, гледзячы на яго, Алесь думаў: бунт ідзе, ідзе паўстанне, ідзе рэвалюцыя, выбух шалёнага гневу і ярасці, няўмольны пажар ад Гродні да Дняпра. Яго не можа не быць. Такое зрабілі з людзьмі. Ідзе воля да майго народа і ўсіх народаў. Усё сее насенне гэтай рэвалюцыі,
ад вялікай нашай агульнай крыўды да самай маленькай, да таго, што дзіцяці сказалі: «Хам! Лемантара захацеў, дзекала! Ведай сваю бручку!» Агонь палаў у цемры. Яна ідзе, толькі сляпыя не бачаць, толькі глухія не чуюць. Крывадушныя, аблічча неба распазнаць умееце, а знаменняў часу не можаце. Яна немінуча будзе ў тым паганым, паскудным свеце, які вы пабудавалі. Свеце найпадлейшай хлусні, бізуна, турмаў, уціску малых народаў, забароны мовы, заціскання рота. Але галоўнае у свеце хлусні. Бо вы не проста забіваеце людзей і народы. Вы хлусіце, што вы іхнія дабрадзеі і прымушаеце таго, каго забіваеце, каб ён крычаў «Дзякуй». Нічога, нічога, нічога. Набліжаецца час. Набліжаецца час. Капае вада з рукамыйніка. Кожная кропля — гэта на кроплю бліжэй да вашай пагібелі. Як бы вы ні вішчэлі і як бы вы не трымаліся за жыццё. Як бы вы не хлусілі, якіх бы катаў і хлусаў не куплялі і не ставілі на сваю абарону. Кроплі падаюць у цемры і точаць і набліжаюць. Кап, кап, кап.